Добрый вечар. Добрый вечар. Гук зараз не праверу, бо ў гэтай менюшкі яго няма. Літаральна гульня толькі-толькі запушчана. Гэта гульня. Давайте, можа, я пачну, а там будзем разбірацца, добра? Аўдыё. На японскай альбо на ангельскай? У Атлуса даволі неблагія агучкі ангельскія. Давайте я ангельскую пакіну. На гэты раз. Тлумачэнняў пакуль у мяне няма, і тут гукаў не той, каб шмат, але у гульне не ведаю. Ні халеры не ведаю. Гэта дэмка, якую я не запускаў ніколі. Таму так паглядзім. Яна намінавана на гульню года, але і Persona 5 была намінавана, але не выйграла. Гэта нармальна для гулін Атласа і ўвогуле для JRPG, так-то цалкам. Вельмі не шмат гукаў чамусьці. Ну, цікава, гэта з-за таго, што гэта дэмка, альбо так і запланавана. I trust this will suffice. God smiles upon the generous. Oh, away with you! Back to your cesspit, beggar! A land grotesque as its people. You dreamt of utopia. You saw the tribes united as one. Oh. Вітаю. That dream died long ago. Мы только запустили. Your kingdom will perish alongside you. By my hand. I cannot fathom it. His Majesty killed in his own bed. The blooms upon the prince's grave had yet to wilt. Without an heir to wear the crown, what will become of the royal magic? Thus vulnerable, an invasion might undo us. From within or without, the state hangs on a precipice. It may even come to civil war. In dark times, we must stand together. Your Eminence! Who could do this? Few could even enter the king's chambers, let alone draw close. Я не вельмі магу на паузу гэта паставіць, я ўсё патлумачу пасля. His arcane power could deflect near any blade. With all the royal bloodline's magic, who could harm him at all? Shadows stir in the castle just as they did with the prince. What hellbound soul could end a royal life? Who would dare such atrocity? Huh? Luis. A shame to die with no heirs. The prince was taken too soon. And only a king may wield the royal scepter, the very crux of his vaunted bloodline's magic, which made such a fine deterrent to war. One has to ask, them dead, who shall take the throne? Дайте момент, у меня еще поведомление. Here begins the demo prologue of Metaphor Refantasio. What we have to offer you is but a taste of the story from its beginning. But through it, your experience will mirror the full version. Should you wish it, you may carry over your save data to the full version. We thank you for expressing your curiosity about our tale of fantasy. Так, давайте я паведамленні трошки прыбяру, бо перашкаджаюць мне.
Карацей, давайте пра катсцэну ўвогуле пра гульню, раз уже у нас трошкі ўваход нейкі. Гэта я да галоўнага меню, калі што не дабраўся. Нам толькі паказалі катсцэну і нас папярэджваюць, што дэмка будзе супадаць поўнасцю з, скажем так, досвед, які мы заробім вось зараз сабе, гэта будзе літаральны досвед самой гульні, і мы можам перанесці захаванне. Адзначана, што контент, гульнявы контент можа адрознівацца ад поўнай версіі гульні, але я так разумею, што ён там настолькі калі яны настолькі ўпэўненыя ў том, што з дэмкі можна захаванне пераносіць, то я думаю, ні халеры там не зменіцца. Ачыўкі халера яго ведаю. Хутчэй за ўсё, звычайна ачыўкі пераправяраюцца ў некаторых гульнях, то бок яна можа бэктрекінгам проста дадаць ачыўкі, якія мы павінны былі бы зарабіць. Вось. Таму мы, у прынцыпе, гуляем у паўнавартасную версію, толькі абмежаваную, хутчэй за ўсё, нейкім пралогам. Пра гульню я ведаю ні халеры, каб вы разумелі. Я цікаўлюся гульнямі Атласа, кампанія, якая зрабіла серыю Персону, якая зрабіла, што там яшчэ, Кэтерін, зрабіла яшчэ гульні, я шчыра нават не ўзгадаю, мне больш за ўсё, самая знакамітая іх серыя — гэта Персона. Вось, я сачу за імі, але пра гэтую гульню я не чакаў яе. Мне яна была не патрэбна. Мне яна візуальна не спадабалася, каб вы разумелі. Ну, у яе даволі перагружаны візуальны стыль, калі што. Я такое не вельмі люблю, мне падабаецца, калі ён такі больш строгі, калі гаворка ідзе пра стыль Атлуса, і Персона ідэальна, яна вельмі, скажем так, мінімалістычна. Тут жа вы пабачыце перагруз з любога скріншота, які можна паглядзець па гульне, і ўсё ў маленькіх дэталях. Нават вось гэтая менюшка, як вы можете заўважыць, яе да халеры мелкіх дэталяў. Маленечкіх, там 10 пацёртая, 10 надпіс, 10 яшчэ якая-нибудь халера дадана. Везде нейкія мелкія рыскі ёсць. Яна вельмі такая, яна нават не глядзячы на то, што яна лаканічная па мерках гульні, але ўсё ж такі яна нагружаная даволі. Вось, наконт першай катсцэны. Мы ў сусвеце, у якім ёсць шмат кланаў, якіх аб'яднаў адзін кароль. Гэты кароль ляжаў у ложку. Гэтага караля проста так забіць немагчыма, бо яго магія не дазваляе яго забіць ніякім лязом. Ніякае лязо не павінна яго дзеда зарэзалі. Так, ён быў каралём гэтага, ён сабраў, аб'яднаў усіх, і справа ў тым, што ёсць нейкая ў гэтым сусвеце магія, якая можа, ну, яны там проста каментавалі пасля яго смерці. Ніводная, амаль ніякае лязо не можа прайсці праз яго магію, і яго немагчыма было забіць. Ну, ён трымаўся на гэтым. Плюс ніхто, акрамя караля яго кроўнай лініі, не можа трымаць скіпетр. Хутчэй за ўсё, зноў жа заснавана нейкі канцэпт на магіі. Вось, і гэта праблема ў тым, што усе, ну, без караля, без аб'яднання, я так разумею, гэта можа прывесці альбо да грамадзянскай вайны, да таго, што канфлікты ўспыхнуць, якія там былі прыхаваныя, альбо яшчэ само каралеўства становіцца ў небяспецы. Гэта ўсё, што мы ведаем пакуль, так што з гэтага і працягваем. За чаго я перадумаў гуляць у гэтую гульню, гэта я паслухаў музыку. Яна вельмі дзіўная месцамі. Не толькі візуальны стыль дзіўны, ну, ён нармальна для Атлуса нешта рабіць візуальным стылем заўсёды, але музычка я такой нідзе не чуў. Гэта вельмі дзіўная камбінацыя гукоў. Так, гэта нашае меню. Можам нешта змяняць у наладах. Давайте я гук зараз, калі з'явіўся гук ужо паўнавартасна, давайте-ка я зацаню. Ён не такі глосны для вас, я думаю, нармальна, я магу з ім пакінуць, як ёсць. Для сябе толькі працішу, бо мне трошки шмат. Гук пакінем на ангельскай, каб яны гаварылі. Графіка можа. На вышэй поставим. Так, і яшчэ налады. Субтитры былі, так? Яны ж бачныя былі нармальна. Так. Не бачу больш ніякіх выбараў па субтитрам. Мне падаецца, ўсё ў парадку. Апошняе правяраем. Ну і добра, паехалі. Who's there?
can feel you watching me from a place beyond my sight. З таго, што я ўсё не змагу вам перакладаць, ну, тут будзе да халеры тэксту зноў жа, і не вельмі важна гэта насамрэч. Я буду перадаваць галоўны сэнс, будзем глядзець, як проста з патокам як ідзе. Whoever you are, please tell me, does our world pique your interest? Pardon my curiosity, but would you tell me your name? That is to say, tell me who you really are. One who meets my eyes across a strange... Цікава, чацвёртую сцяну яна гульня проста з размаху разбівае. Гэты апавядальнік, вось, ён размаўляе з намі, з гульцом, ён пытае нашу сапраўднасць. Хто ты, той, хто вядзе пратаганіста, то бок галоўнага героя? А я павінен... я з імпаду не змогу набраць, так? Ну, давайте. Не казаць, ён не дазнаецца. Ён нічога не дакажа. Не кажы яму, што ты кот. Вось, ён нічога не дакажа. Так. Ці сапраўды ваше імя, вось гэтае, вы назовеце пратаганіста пазней. Цікава, окей. Ён, гэты апавядальнік, ён спытаў нас, ці зацікавіў у нас невялічкі позірк у іх сусвет. І ці мы жадаем, ну, ці маглі бы мы падзяліцца, ці маглі бы мы, як гулец, падзяліцца з ім трошкі. Вітаю, Раведак. На Грімфанданг адправляецца 9500. Ah, a most unusual name. One I've never heard in our world. Which suggests to me you might reside in a world beyond ours. It is a curious thing that in your eyes, my entire world is but the dawn of a story yet untold. Or to put it another way, this is a fantasy. But can it truly be dismissed as something so far removed from you? If indeed you wish to cross to our world for a time, I would first ask that you indulge one question. Is fantasy limited to the confines of imagination? Would you call it a powerless creation? Цікава. Гульня, як і ў прынцыпе на гэтую тэрыторыю трошкі захадзілі персоны на тэму таго разважання нейкіх, так? Зараз у нас літаральна яшчэ гульня не пачалася, расказчык спрабуе з намі паразмаўляць на тэму таго, чым з'яўляецца ўвогуле фантазія. Ён гаворыць, што наш сусвет для цябе, гэта даволі ён гаворыць пра свой сусвет як рэальны сусвет, і размаўляе з намі з гульцом на тэму таго, што ты зазірнуў трошкі ў наш сусвет, але для цябе гэта толькі пачатак гісторыі, якую яшчэ патрэбна расказаць, якую яшчэ прыйдзецца распавесці. Вось. І так што для цябе яна проста, наш сусвет, гэта проста фантазія. І што ты лічыш фантазію? Ці абмежаваная фантазія толькі нашым уяўленнем? Ці гэта... Ці можа яна існаваць без... як гэта, створана і абмежавана намі? Альбо можа існаваць, ну, самастойна? І гэта ўсё нагадвае пераход у новае стагоддзе ў CV6. Ну, стылі ёсць такія візуальна. З зеленымі стылямі тут увогуле гуляюцца шмат. Я бы сказаў, што абмежавана. Я бы сказаў, што фантазія абмежавана уяўленнем людзей, якія яе ствараюць. Вось. Яна можа і распаўсюджвацца далей, перадавацца іншым людзям і пашырацца і змяняцца ад кожнага чалавека, але ўсё ж такі абмежавана тымі, хто яе, скажам так, прасоўвае далей гэтую ідэю. A passing daydream, an idle creation of a distracted mind. That must be how you see it. I confess, my own answer still eludes me. У яго ў самого няма на гэта конт меркавання дакладнага, ён усё яшчэ вырашае. If fantasy is born from hope, a desire to make the world better than it is, then that hope can be made manifest. Thus does change come, and thus is fantasy forged into a new reality. Ён зараз наступную думку прасоўвае, што і ў прынцыпе гэта магчыма, і гэты плывінне думак
у прынцыпе неблагая. Але калі задумацца, то існуе, напрыклад, калі вашая фантазія як гэта напоўненая надзеяй і вы спрабуеце змяніць сусвет, то ў выніку вашая фантазія пераўтвараецца ў нешта рэальнае, што з'яўляецца рэальным сусветам. Гэта не проста нейкая думка захаваная, просто думка нейкая абсалютна не звязаная з рэальнасцю. У выніку вашай дзеянні фармуюць новы сусвет, і ў выніку сам сусвет становіцца вашай фантазіяй. Perhaps the story about to unfold before you will tell us. I'm thoroughly invested now myself. So, let this tale begin. Так, узровень складанасці давайте сярэдні пакінем. Пакуль літаральна пачынаем, з намі толькі расказчык паразмаўляў і паказалі кат-сцэну, як забілі караля ў каралеўстве. Looks like we're in the clear. The capital's just through this desert. Is it true then? The king is dead. Aye, and the guards are more concerned with the funeral than keeping the roads safe. So now the monsters are roaming in broad daylight. No soldiers to stop them. Monsters, huh? I've certainly been hearing the stories. To say nothing of the vacant throne. There's a storm coming. Mark my words. That much is certain. What's the problem? They're bandits! Come on, let's see some respect for the militia! Us folk, we're commoners. No crown or church will save us. But Lord Luis will save us one and all. All we ask is a little tribute. You're with us or against us? And if you're against us... An igniter? How'd they get one of those? Come on, hey, keep it moving. Hurry it up. Next one. Huh? Look at you. What have we got here? He's an elder. So he is. No horns, no knife is. Filthy gremlin like you. What you got in the capital? Oh, what's this? Looks like you've been holding out on us, boy. Hold it! Should have listened to us, chum. Now fall in line! Unless you want to get stuck like us. You drew steel. I take it you are prepared to die by it. Stand aside! Ugh, this place already feels like a death trap. You hear all that stuff about Lord Luis saving us? А ён выглядае так знаёма, але мне падаецца літаральна гэта вельмі смешна, таму што мы гулялі ў трэцюю персону, так, і там літаральна галоўны персонаж вельмі падобны, але звычайна яны адрозніваюцца. Вось такое супадзенне. У Атлуса я не памятаю персонажы, якія былі бы падобны адзін на аднаго. Вось. Гэта чамусьці вельмі нагадвае галоўную героя з трэцяй персоны. Таму Вока 2? Таму што, вы бачыце, іншая гульня, другая, як працяг. Я не ведаю. Можа быць, гэтым ёсць візуальны стыль новы. Вось. Глядзім анімэ, а потым гуляем 15 хвілін. Такое магчыма ўвогуле. Я не жартую. Я не ведаю нічога пра гульню, я не ведаю, колькі тут кат-сцэн, я не ведаю, колькі тут геймплей, я не ведаю, як пабудаваны геймплей увогуле.
Гэта проста я ведаю, што кампанія Atlus зрабіла. А яны даволі розныя гульні па стылях і тэматыцы робяць. Так яны ў асноўным прытрымліваюцца стыля такога анімешнага. Вось, гэта зразумела. Але збольшага гэта даволі не падобна адна на адну гульні. Так што я не магу сказаць, пра што яна і якая яна. Hey, you okay? You still got all your limbs attached? Well, at least they didn't figure Наконт out our mission. тых, хто напаў. Гэта літаральна злодзеі, але гэта злодзеі, якія прадстаўляюць нейкага лорда Луіса. Я так разумею, грамадзянская вайна ўжо пакрыху пачынаецца ў каралеўстве пасля забойства караля. Вось, у караля няма нашчадкаў. І нашчадка адзінага сына забілі раней, яшчэ перад гэтым. Як яны назвалі сябе як расу? Так, яны назвалі галоўнага героя Эльдай, таму што Эльда, то бок гэта раса нашага героя галоўнага, таму што ў яго няма ні рагоў, ні вушэй вострых. Не ведаю дакладна, што гэта значыць. Лорд Луіс і ёсць забойца караля. Я не ведаю. Калі гэта ты ўпэўнены, Джокамас, то добра, окей. Нам яшчэ, мы літаральна тут, я не ведаю колькі, мы тут 5 хвілін у гульне, 10 хвілін у гульне, ні халеры не зразумела пакуль. Яго назвалі так у катсцэне. Добра, я прапусціў гэты момант. Наша раса лох? Магчыма. Зараз праверым. Галоўны герой гаворыць? Для Атлуса гэта... А, не, неправда. У Атлуса толькі ў персоне галоўнага героя не размаўляюць. You do know that if anyone finds out who we really are, it's all over, right? The mission's more important than either of our lives. If we screw this up, there's no going back. Добра. Think we'll make it? Месца, з якога можна будзе агледзецца. Базавае кіраванне. Я думаю, што вельмі падобнае будзе на... Так, ну, цалкам гэта пакуль што як персона выглядае. Добра, 2 крокі зрабілі і ўжо нешта напало на нас. Угу. Можем выкарыстоўваць зрок фэй, ось гэтай феі невялічкай, каб пабачыць ворагаў навокал. Окей. Да халеры ворагаў? Жывенька тут у вас. Яна гаворыць, што яна даволі складаная. Ну, давайте шукаць абыход. Оп. А, гэта не будзе гэтай самай? Так. Гэта, ну, реал-тайм, гэта не... Ау, зразумеў. Яны рэальна мацней мяне. So, fantasy is only fiction, is it? Спідран. Ну, ўсё, прайшлі, канец. Так, добра. Значыць, з імі не змагаемся. А вы з вами я адолюю вас? Яны таксама моцна яна гаворыць. А, не, вы глядзіце, я пашкоджанняў не наношу. Ну, там реально смешна. Колькасць пашкоджанняў. Ну, ты будзеш лочыцца? Не. Добра, мы павінны ўсё абысці. Я так зразумеў, што гульня мне гэта спрабуе падлумачыць. Адзінае, што мне трошкі незручна, гэта я не вельмі разумею, магу яна залочыцца на ворагаў, бо не атрымліваецца. Яны неяк... Гэта не локаць, гэта чырвоненькая кропка, і гэта не лочыцца, яно просто там адзначана. Давайте тады да сцяны і ўздоўж сцяны. Оу. Робім выгляд, што нічога не бачым. І бяжым просто. Ай-яй. Ай-яй.
Гэта дакладна будзе ворагам Boring моцным. messing around. Вы паглядзіце, як я прахаджусь там бегаю. Мо на ладах, ну, можа потым яшчэ навучыць. Можа яшчэ не навучылі, таму не паказваюць. Look, just checking, but you do remember what we're here to do, right? Не памятаю, аб чым ты ўвогуле. Яна ж гаворыць пра нейкую місію. Вельмі важна, каб мы выканалі нейкую місію. Мы на невядома навошта прыпёрліся сюды. Вось. Пра што гаворка, я не разумею. Абрысавая графіка чымсьці Borderlands нагадвае. Там увогуле і змяшаныя стылі. Ну, мне спачатку быў перагруз. Нават паглядзіце вось гэты кадр. Тут же дэталяў да галеры мелкіх. Вось яшчэ яны рухаюцца ўсё вось у дыялогі, напрыклад, тавары галоўнага героя, ўсё гэта надаецца. Стыль дзіўны. Ну, ён незвычайны. Незвычайны, дакладна. Right. What am I doing again? Oh, I don't know. The mission that's more important than our own lives? First, we get to the royal capital and get you enlisted as a guardsman at the army's recruitment center. Яна памятае сэнс місіі, мы не памятаем. Удала. Мы ударыліся галавой. Ну, лепей будзем скідваць усё на амнезію, калі што. This could decide the fate of the whole country. Калі будзе варыянт нешта We either do аблізнуць, our jobs, там з лікёра, якога мы абліжым, добра? And if it's all the same to you, I'd rather stay alive. So we've got to see this mission through. Добра, мы каралеўства спрабуем нейкім чынам выратаваць. І мы павінны прыйсці ў сталіцу і стаць ахоўнікам там, наняцца ў гвардыю. Come on. We don't want the sun to go down on us in the wastes. Let's pull ourselves together and get back on the road. You know what they say. Anxiety breeds the world's cruelest monsters. I mean, fairies say that at least. I can at least cast my usual spell for you. It's the small comforts, right? Добра. Невеличкі закон, да і ёсць. Такое адчуванне, быццам бы гэтая музыка грае літаральна ў маім розуме. Эфект магіі Галіка, гэта вось гэтая фея, натхняе. Музыка гэта была першая магія, якую ведаў гэты сусед усё ж такі. Зробіць нашу дарогу трошкі прасцей. Окей, добра. Окей. Ну, наша мета... Пойдите на небеса толькі. Як зроблена. Літаральна, калі ў статыкі, то гэта малюнак нейкі такі. Як гэты стыль называецца? Хто мне можа падказаць? Магу згадаць сам. Навокал ворагі мая мэта дабрацца вось туды проста. Да сталіцы і пазбягаць боек. Там нешта нейкае святло ў гэтых костках. Гэта што на галаве навушнікі? Гэта ж не навушнікі. Давайте тогда на дорогу выйдем. И по дороге побежим. Я могу мапу... так мапу могу поглядеть. Добро. Пакуль наконт паўзы ў бойцы, я не ведаю, нас навучылі толькі бегаць і гаворыць зараз ворага ўбягаць.
land of 8 tribes and 3 nations, all blessed by the power of magic. The United Kingdom of Uchronia. The year is 785. Uchronia is shaken to the core by the sudden death of its king. Anxiety breeds dissent among the tribes. Disparities tear them apart, and no mortal mind remembers the heroic tales upon which their land was built. By this story of fantasy, may this faded world be painted anew. Што галоўнае, нам патрэбна было назваць сябе, ну, гульца, і нам не далі магчымасці яшчэ абраць імя галоўнаму персанажу. Нам так і сказалі, што пазней мы абярам яго. Get on with it, then! Drop the dog! Hang him dead! Please! I've done nothing wrong! Lying dog! Don't try to deny it! You trample the law for the fun of it! Let it be known, for misuse of an igniter, you will hang by the neck until dead! Yeah! There's no way that crowd was going to listen to anything a Paribus said. Such a shame. Might you spare some coin? Bless you. Oh, careful! Hurry! Don't you have any street smarts? Come on, kid! Look, we're not tourists here. We gotta stay focused. Right. You noticed back on the wagon? You might be the only Elder here, in the whole city even. Capital's incredible. Just look Я at all the выбачаюся, different Джакамас, tribes. апошняе слово там не Never паспеў see прачытаць. the country Гэта versus the ў той other фразе countries. я ў гэты момант глядзеў у чат, так што я не магу табе падказаць дакладна, якое там слово было. Але галоўны сэнс такі. Мы трапляем у горад. Ну, в прынцыпе, я не ведаю, нават у касцэне ўсё, в прынцыпе, візуальна паказана. Але мы тут, зноў жа, мы тут дзеля таго, каб далучыцца да вартаўнікоў, да гвардыі. Цікавы момант там быў, тое, што там казнілі чалавека, які карыстаўся ігнайтарам. Гэта запальвач, я не ўпэўнены. Тое, што падпальвае. І адзін з такіх мы бачылі, калі на нашу карету, там, телегу, напала група злодзеяў. Група злодзеяў, і ў іх быў запальвач такі. Але за гэта, ну, забаронена, і за гэта вешаюць. Я не ведаю, што за яны, ну, ён дазваляе выкарыстоўваць нейкую пэўную магію вогнену, але я не ведаю, чаму забаронена. Кура, якім грошы толькі на вушы і хапіла. Дык, блін, гэта ж квадроберы там. Бачылі, яны на стару хадзілі? Not that it's very balanced. I see more Clamars and Roussants than anyone else. Which means a dopey Elder kid's gonna stick out like a sore thumb. Try to keep your head down, okay? Угу. Мы будем вельмі заўважныя, таму што мы адзіны... Такая ёсць верагоднасць, што мы адзіны Эльда на ўвесь горад. Такіх няшмат. Did you hear what they're saying about His Majesty? They say it wasn't illness at all. I heard it was foul play, assassination. Shh, careful who hears you say that. But it's just like the prince, isn't it? They say he was attacked in the dead of night. A war of succession is coming, I tell you.
Sounds like monsters have been prowling the countryside. They're sending the guard out to deal with them. The army's really gone to hell. It's a far cry from when we had Count Luis at the helm, I'll tell you that much. Hard to see how the nation can come back from this. We'd not have to ask if the prince was still alive. The king dead, his son stricken. Are there none left to bear the weight of the crown? We've done all in our power, but not even the kingdom's best, the saint, could purify this affliction. Over 10 years he has languished under this curse. How much longer can he... Я так розумію, що це принц увогуле. Той, які говорили, що його забили. Насамрэч його не забили, но їм проклён нейкі. No doubt his highness would protest. But since he cannot, we have no choice. For the man who cursed his highness and murdered our king, there can be no mercy. I never thought I would have to ask this of you. But there are so few of us left now. There is no one else to turn to. Will you infiltrate the military to deliver a message to our contact there? This is your mission. For all our sakes, you cannot fail. Так, дайте-ка момент. Я могу? Ось. Я пропустив репліку. Окей. Яны пад Парклёнам уже 10 гадоў. Яны адпраўляюць нас для таго, каб мы праніклі ўнутр гвардыі і перадалі нейкую інфармацыю чалавеку ўнутры. Яны спрабуюць знайсці чалавека, які яго прокляў. Мне пытаецца просто бучку даць, яму ніхто не здагадаўся, каб ён начыняў. I guess I can't blame you for feeling nostalgic. Мы ведалі прынца. Anyway, getting to the capital was only the beginning. Now comes the real high stakes part. You gotta go get enlisted, so you can meet up with our operative. Армянская мова? У сэнсе, дзе? У якой з частак? А, справа вось гэта? Гэта мясцовая мова. Я не разумею функцыянал гэтых абручоў. Дык у яго пакуль няма ніякага функцыянала, акрамя таго, каб на галаве быць. Remember, nobody here knows who we are. Nobody here knows the prince might still have a claim to the throne. Усе думаюць, што прынц памёр, і таму мы павінны трымаць гэта ў сакрэце. That means if we get busted, that's it. Nobody's gonna save us. Step 1. Let's figure out where the recruitment center is. Shouldn't be too hard, considering the need for soldiers. So? Odczynić mapę. Whatever will I do? Так, мапа. А, ну меня уже накировали. Let's go see. An elder? Here? Окей. Некоторые зauważyły, что мы Элда. Look at that. The new model's out now. I could be out there slinging spells like a master if I had one of those. А, дык у гэтых штуках ёсць заклёны, вось у чым справа. Гэта не проста так упрыгожванне. I guess that's the big city for you. Everyone and their mother has a magic igniter. So many different types, too. Яна яшчэ сказала Magic Igniter. То бок запальвачы гэта яны не проста запальваюць, агонь робяць. Яны хутчэй за ўсё падпальваюць, тыпу ствараюць магію увогуле. Таму і канкрэтна яна сказала Magic Igniter, а не проста Igniter. Што гэта такое? Вось нам можна спытаць. See? There's a couple in the window.
Like an instrument plays a tune, an igniter casts magic. Pretty hard to come by out in the countryside. Угу. Це реально магічний інструмент, який може створити Can't магію. imagine what it's like having to wave around some shiny stick to use magic. Me? I can whip out magic anytime I like. And I can even see the Magla in the air. Though, I'm not exactly an archmage. Wonders never cease. A fairy and an elden child. Are you new to our fair city? Well, I suggest you keep a low profile. Trust me when I say you don't want to catch the eyes of the lords and ladies. Ah, but I'm getting ahead of myself. I run this humble shop. Are you in the market for an igniter? Чи потрібні нам такі запалювачі? This is modeled after the royal scepter and would make the perfect souvenir. Давайте, есть королевский скипетр. Вось, і про його оговорка вже була, що тільки король може тримати його. Яна говорить, що з цієї моделі зроблено, ну, на подобенство королевського скипетру. The royal scepter? Він так само отримлюється запалювач такий ж. Хапай його і біги, неблагая ідея. Really never heard of it. Wow. Where do I even start? A symbol and instrument of the crown's sovereignty. Passed down through generations. If you believe the legends, it houses incredible magic. World-shattering power. More practically, you might call it the world's most potent. Добре, гэта запалювач самы магутны ў сусвеце. Лічыцца так, як мінімум. Ён способны знішаць сусвет, нават. Ну, змяняць яго. Now he's dead. But no living heir either. І таму так важна было, каб хтосьці атрымаў сабе ў рукі гэты, ну, наступны перадаўся, карацей, далей ігнайтер наступнаму каралю. Isn't it? Kingly magic is of little use without a king. Гэта грудная клетка і хребет, гэта і ёсць падобна на каралеўскі скіпетр. Ён проста па падабенству зроблены, гэта не ён. You picked a bad time to visit, boy. I don't know why you're here, but there's trouble brewing. I'll keep that in mind. A word of caution then. Your survival is your own responsibility. Well, that was unnecessarily ominous. She has a point, though. We'll need to be careful. Anyway, we don't have time to hang around chatting with the locals. We've got a recruitment office to find. Let's head Окей. there. А, можна вже эту краму і зайсти. Давай забежим. This place. Угу. Нам зараз не до того. Ну, добре. Бежим до этого офиса. Так, увогуле у нас планы по... Давайте крышечку пропынюсь тут, потому что тут накидывают на нас без конца. Планы по... О, лютаючі штуки. Добре. Планы по стримах увогуле. Зараз я, хоць і праходжу гэта демка, вось, глядзім просто, што за яна, што за Рефантазію, бо яе намінавалі на гульню года, як, в прынцыпе, і 5-ю персону, але візуальна яна мяне больш напружвае, чым персоны, бо вельмі шмат мелкіх дэталяў і мяне трошкі перагружае візуальна вось усё гэтае адразу. Вось, але мне было цікава, таму праверым, як яно ёсць. Я заўважу, мне падаецца, фея на плячо садзіцца час часу, не? Вось. План такі, у аўторак на наступным тыдню выйдзе ремастер адносна старой гульні Legacy of Kain Soul River, першы і другі. Я планую яго пачынаючы з аўторка і гуляць. Гэта альтэрнатыва быў Silent Hill другі, але я потым паглядзеў на кошт Silent Hill другога і мне стало трошкі млосна. Так што будзе Soul River, будзем яго праходзіць. Бо таксама гульня, якую я так і не прайшоў у свой час, і хацелася б нагнаць хоць у ремастера. Ось.
Так, куди мені там? А, я пробіг його. То ось цей будинок. That must be the recruitment center. I'll let you take it from here. It should be pretty straightforward. Oh, and if they start asking questions, just be as honest as you can. Lying will only make us more suspicious. So long as you don't compromise the mission, you're fine. Good luck in there. Knock 'em dead. Okay, you got this. A blue blood, are you? The army's no place for velvet-swaddled lordlings. Why are you here? Perhaps your noble family collapsed under its own weight. Is that it? Lineage seems a strange measure for a soldier's worth. I'm looking to enlist. Is that enough for you or not? An uppity one, aren't you? Fine, lordling. Welcome to the Guard, where it'll be your privilege to die screaming and bloody in service of your country. But mark my words, war will turn your arrogance to piss. When your corpse is plucked from the mud, do try to look patriotic. Типа позитивный офицер найму. І ён, па ідэі, павінен забіраць людзей у армію, але ён літаральна зараз спрабуе гэтага невялічкага лорда запужаць. Rousing words, Captain. You think threats will buy loyalty? No wonder nobody respects the Guard anymore. But I'm here now, so perhaps the kingdom isn't a lost cause. Insolent pup! You will learn your place. Don't. The healers have enough on their plates already. Be gone, and be thankful you're still in one piece. All right, next. Hurry it up. А там була говорка, що їх у людей у армії не хапає. Літерально ось такі сидять і отпужують. Фризури потешні, так згодно. An elder? I thought your kind was... Ого, ельдаў зусім не шмат. Настолькі не шмат, што гэты капітан увогуле лічыць, што ўсе памёрлі. Age 18. An orphan, too. The army can always use more of those. So, what brings you to enlist? Так, треба пераканаць яго. Так, мне патрэбны грошы. Давайте будем прыкидывацца меркантыльным. I need the money. Pragmatic, if nothing else. But I suppose a vagrant like you could use the work. So, what can you bring to our beloved corps? Any skills to speak of? Так, у чым наша асабістасць? Мы мацней, чым мы выглядаем, то бок моц, розум, трываласць, спрытнасць і удача. Удача, пагнали. I've always been pretty lucky. I asked for your skills, boy. Удача гэта здольнасць. Last order of business. Make your mark or sign your name if you're actually literate. Ну, ось зараз ми обираємо протагоністу ім'я. Якое ж йому ім'я дати? Ми своє обрали вже. Треба нечто придумати. Вітаю, гімонки. А баранок? Порядим і улезе. А баранок улезе. А кольки у мене там слово? А баранкас. Чому я? Окей. О, ось, зараз можу прибирати. Так, а баранок? Давайте. Справа в тым, што захаванне это... Вачара у сэнсе. Ваўчара альбо вачара? Смок-то у тебя без помылки написано, так? Вочи плюс ваучара. Ага, вачара. А баранок те вачара. Як на конт... Блин, не улезе доўгая. Вача баранок.
Вачабаранок. Не влезе, там обмежована колькость. Вы мне ускладняете справу, дайте момент. Авачанок? Давай авачанок. Мне подобається. Авачанак. Вачваренець. За баранка пакуль што больш. Я вибачаюся, тут питання було наконт того, ці магу я ўвогуле выкарыстаць чэ. Ну есть такое чэ у мяне. Или што? Ну, не зусім правильное. Якія у мяне ёсць яшчэ літаркі? У мяне проста польская ёсць клавіатура, але вось вачабаран. Ну, а на баранка пакуль што больш. Давайте баранок. Лявон. Давай уже на баранка накидали, давайте баранок буде. Нехай. Ці ім'я протагоніста баранок. Так, баранок. Ми трошки писати навіть вміємо. Welcome to the guard. Yes! I'm sure you heard about the monster sightings, so stay sharp out there. We're short-handed as it is, so be a good lad and try not to get killed on your first deployment. You can pick up your kit at reception. Standard issue guardsman armor and igniter. О, нам дадуть игнайтер свой. It's coming out of your commission. On your way now. Up to. Ну, кайфуй. Так, яны ўсе чакаюць на подпісники. Вось гэты малады шляхціц. Паріпус. Так, вось гэтыя вушастыя з вертыкальнымі вушамі, гэта паріпусы. Просто нейкія. Так, ты хто такія? Так. Добра. Нам сказали стоять у чарзе, ён апошні. Можна стаць просто... Стаць у чаргу, глядзіце. Дзеянне ў гульне. Мега геймплей, мы можем поставить у чарзе. Давайте яшчэ паспытаем. Ну давайте ў чаргу тады. Не бачу варыянтаў. Паўдні прастаялі ўжо. I heard they get sightings. What? Of those huge monsters? You think that's why we're low on... За межамі горада ёсць шмат монстраў, і апошнім часам становіцца ўсё менш салдат. Яны лічаць, што, магчыма, за гэта набор і ідзе за гэтых монстраў. Something like human... Next. Another Clamar. Wait. No. You don't look like the others. Surely not. An elder. It's the first of your kind I've seen. Блин, эльды реально поскончились в этом сусвете. Move it. There's a priority around here. We're arming squires and children with igniters now. Waste of good gear. It's better off in my hands. Give it here. Brute force and crude insults. The world is yours for the taking. Care to say that again, boy? We all have our reasons to enlist. Now get back in line. Oh,
another high and mighty Clamar, is it? You think your pretty words will measure up to pure Rusant strength? Oh, forget the tribes. This is a matter of pride. Now, you owe us both an apology. Come on, no fighting in the ranks. Пакуль тут атрымліваецца ёсць колькі яны назвалі 3 расы і 6 плямёнаў там альбо 9 плямёнаў, то бок яшчэ паміж сабою яны там адрозніваюцца. Thanks. You didn't have to do that. Just felt І like одна stepping штука in. нас, так. Don't worry about it. Well, see you around. Try not to die out there. Вось цікава, мы частка гэтых плямёнаў таго, што нам пералічылі ў экспазіцыі ў пачатку, альбо не, мы па тыпу асабістыя. Рамансім ранавата яшчэ пакуль, ну куды спяшаешся, пралог жа. У нас дэма, у нас да раманса яшчэ не дойдзе. These days, most come with their own Magla crystals. So with practice, anyone can use magic. To an extent, anyway. It's not the sort of thing you can master in a day. For now, newbies like you best focus on surviving. And take this too. Protect it with your life. Ага, мапа. Добре. Wow, that's a real map. It's dangerous to even chart the wilds, but this is full of details. Яны Only для the іх... military could О, pull this together. каб вы разумелі, наколькі тут трошки праблемы з монстрамі, сам факт таго, што у іх ёсць магія, але вось мапа ў намаляваных мясцовасці няма, бо настолькі небяспечна, толькі ваенныя могуць намаляваць мапы асяроддзя. Яе вельмі здзівіла наяўнасць мапы. Listen up, striplings. My name is Captain Klinger. And as of this moment, you miserable lot are under my command. I'm sure you've all heard about our forces being tied up with the funeral proceedings for His Majesty. But if you think you're on cushy security detail, think again. First, you will be deployed to a fortress at the northern border, where you will be trained into true guards. Our veterans there will teach you the one thing you need to master if you're to survive. Perfect. That's exactly where our contacts hold up. Угу. Наш контакт знаходзіцца на у паўночнай крэпасці, куды нас накіруюць на трэніроўку. Enjoy tonight's sleep. І там нам папярэджваю, вось гэта будзе нашым камандзірам, ну нейкі там, не ведаю, які яго ранг. Вось, і ён будзе, як гэта сказаў, аб тым, што мы будзем атрымаем шмат болі. Зоўна. Look at all the other recruits. They really are desperate for new blood. Oh, right. I know you don't know what our contact looks like yet, but he'll know you by your sword. He'll also know right away why we've come. And don't worry, I'll recognize him. Well, the charming captain is probably right. We should get some rest before tomorrow. Hey, you awake? Yeah, Okay. I'm awake. Sorry to bug you. Look, Артошники. Ну ось по такого, так. have a lot on my mind. Can't seem to fall asleep. I'd heard about what it was like in the capital, but still. When you hear and see all this prejudice out in the open, it's a lot. А в чому я нічого дренного не здарилось так-то цілком. That's just how it is. Well, I don't think that should be how it is. Some people are even saying it's the lesser tribe's fault that the monsters are showing up at all. These are the same kind of people who burned down your village, remember? Окей. Нашу вёску ніхто спаліў, добра. That was a long time ago. Yeah, but still, the prince was kind to take you in. He cared more about who you were than what you were. Хоч те саме, хоч боти зняв. Я, конечно, не упевнений, може варто було б не здимати. Ложик не вельми натхняє.
speaking of, he's the one who gave you that book, right? Can I see it? Sure, I guess. I gotta say, I've been curious. Thanks. Окей, мы вяртаемся ў наш звычайны сусвет. Fantasy story, right? Гэта ў яго кнізе ёсць фантазія аб нашым сусвеце. So it's a Зразумеў. fantasy world made up by the author. The prince loved those kinds of stories. Okay, let's see. It says the young traveler was amazed by the world he saw. In this world, there is only one tribe. All people accept each other, and no soul is born into discrimination. Wow. So not even any fairies? I guess less differences means less to argue over. Які сэнс, што галоўны злачынец гульні гэта феечка? У Атласа такога твіста я яшчэ пакуль не бачыў. In such a world, there is no need for sorcery. A megapolis is built Ну, by звычайна, labor. у галоўнага героя ёсць сайдкік нейкі, з якім ёсць яму ёсць з кім размаўляць, і ён даволі гаварлівы. А галоўны герой амаль не размаўляе, які яму даецца там час часу выбар, ну, сваіх дзеянняў. Альбо ў некаторых гульнях робіцца так, што галоўны герой сам размаўляе і вырашае і прагаворвае, альбо сядзіць у сваіх думках і размаўляе сам з сабою, ну, каб падтрымліваць гісторыю. Towers of glass that reach the heavens. Safe nights with no dark shadows. Busy streets well traveled. And in the laws of these emotionally satisfied people, it reads, all lives are equal. Whoa. I see. No magic, no tribal conflict. And equality for all? It really does sound like a fantasy. But it's strange to feel envious of a fictional world. Hey, are you asleep already? You know how hard it is for me to turn these pages on my own? Well, guess I'll just read more later. Good night. Там трошки перабольшаная версія нашага сусвета. Не лічан, можа для іх, насамрэч, наш сусвет выглядае як як жа у нас усё зашибісь. Так, давайте захаваемся. Shouldn't you be resting? I'm fine. In fact, I'm glad we have this chance to talk. I've been reading, and I hope that someday we can make our kingdom like the place in this book. You said it was some kind of fantasy novel, didn't you? Our lives are decided at birth, by tribal purity, or by the differences that make us who we are. I don't want that to be the world we live in. The Elder here are a perfect example. If you'd not sheltered me, I would never have survived. And yet, they burned your home down. It's tragic, and no one should have to suffer so. Someone needs to fix... You okay? Don't push yourself so hard. Reality is much too cruel. I know that. But I'll fight it. I'll fight to the end. I'm a prince. Я думаю, што прынца I забілі. need to be a hero. А выглядае так, быццам бы яго заўсёды быў праклён з дзяцінства. A hero? One who can lead. A beacon who will pierce the darkness when all seems lost. My father taught me that. In his stories, the kingdom was full of legendary heroes. So I can't give up. In my ideal world, people can believe in their future. Their birth doesn't matter. Not that I expect it will be easy. I believe in you. Familiar words. When I'm down, when I struggle, you're always there to help me through it. Let's do it. You'll be a hero. Trust me.
Бачыць смог, я насамрэч пра Dust and Risen Tale, я вось ад цябе, можа, упершыню чую. Я што не магу згадаць такого гульні. Trust me. Until arrival at the northern border fort, one day remains. Let's see. Окей, у гэтай сістэме... Ой, у гэтай гульне будзе сістэма караванаў, я так разумею, бо толькі што нам... Там літаральна яшчэ была як загрузка такой, да прыбыцця туды-то застаўся адзін дзень. І зараз нам яшчэ паказваюць лагеры. То бок такі паўадчынены сусвет. Мы абіраем кропкі, хутчэй за ўсё будзем абіраць кропкі для падарожжа, і там могуць быць падзеі па дарозе. Хутчэй за ўсё, я не ведаю. Так, это... Лагер, яшчэ лагер, і вось. Дай-ка я хутенька смог гляну, што за Dust and Risen Tale. Бо ў гэтай пакуль што я бачу незвычайны магічны сусвет, а я трошкі я, калі шчыра, трошкі стаміўся глядзець на новыя магічныя сусветы, таму што не таму, што яны нейкія дрэнныя, а таму што гэта новыя свае тэрміналогіі, гэта свае нейкія рэчы, у якіх трэба разбірацца, там свае нейкія ўнутраныя праблемы, і якія глобальныя, звычайна проста адлюстраванне праблем нашага сусвета. Не, ніколі не бачыў. Даст я зараз гляджу. Якого яна года-то? 12-го года. Окей. Так, а можешь гуні трохи добавить, калі ласка? Не проблема. Я просто для мяне, я і так даволі падвысіў, напрыклад. Так, учора тое ж там гулялі, я падзніжаў значна мацней. Я магу нават яшчэ вышэй, калі шчыра. Яна не такая, яна час ад часу трошкі галасней. Ну, давайте, можа быць, на гэтым узроўні зараз пакіну. Hey, don't forget. Okay then. Павінен даехаць за дзень туды. The carriage transporting the new recruits arrives at its destination. Большая частка новых фэнтэзійных гульняў заснавана на ДНД. Калі б яна была заснавана на ДНД і выкарыстоўвала проста звычайных эльфаў, оркаў і так далей, то з гэтым трошкі прасцей, таму што ўжо знаёмыя ты, у цябе чаканні пэўныя. In the mountains at the edge of the territory. Even now, soldiers are sent there for its strategic importance to the royal capital and to combat the rising waves of monsters. Fresh-faced soldiers disembark from their coaches at the foot of a steep ascent to the fort, the first of many uphill battles. Oh, finally. Can hardly feel my legs. Ты мяне не чуеш? Дзіўна. Бо ў мяне я трошкі... Я ўсё роўна павінен быць больш голасны за гульню. Давайте я тады гульню падпрацішваю зараз. Listen well, you lackwits. The battlefield is no place to sit on your asses, and the border front is always a battlefield. The call to arms could sound at any time. Імя ў яго ёсць? Пакуль не ведаем. Stand to, curs. You have the honor to serve at the command of Captain Klinger, war hero, tactician, master of arms. When I earned rank in the trenches, forged in the blood of my comrades. Spare us this drivel.
Say, friend, I'm curious. What is it about that book that's captivated you so? Я питаю наконт книги, що нас її так захопляє. Складно нам потлумачити. Hard to explain. Some kind of fantasy novel, you said? На Goblins 2 відправляється 2500. Дякую велике. So it's describing a better world. A utopia, perhaps. I'm something of a reader myself, but that's not like any book I've read. You know, when the late king took the throne, he was quite the idealist himself. He made grand claims about unifying the people under his rule. Never managed to do it in the end, of course. Reform takes more than high-minded, eloquent speeches. Maybe he was too blind to see that himself. Мені сподобалося вчити нову термінологію. Скажем так, мне подається проблема во мне. Мне просто стало лянотно розбиратися у нових сусветах. Тобто навіть зараз мені трошки лянотно від гэтага. Потому что это, ну, тут яшчэ не блага распаведзена гісторыя, і катсцэнамі, і пакрыху падаецца, не спрабуюць на нас выкінуць экспазіцыі на 3 гадзіны. Вось, таму мне, ну, не праблема. Вось. Але вось калі мне было супер цікава, калі я літаральна, апошні раз, калі я літаральна перабраў увесь сусвет, то мне было вельмі цікава. Гэта першы Mass Effect. Гэта апошні раз, калі я памятаю, калі мне было цікава перабіраць усё, што ёсць. Я чытаў увесь кодекс. Я ўвесь кодекс прачытаў у першым Mass Effect. Мне было вельмі цікава, як працуюць тэхналогіі, як там, ну, лор. Але зноў жа, гэта наш сусвет. Ну, па тыпу, Mass Effect заснаваны на нашым сусвеце, просто як, ну, у будучыні, скажем так. Таму там няма такога, што сусвет зусім незвычайны, альбо адрозніваецца ад нашага. І ён я ўсё яшчэ вывучаў літаральна падзеі пасля. Мне не патрэбна вывучаць, што, вось насамрэч вось гэтыя паміж гэтымі яны сварацца. А вось у гэтых, там, вось тут рага у адних, у другіх рага будуць трошкі больш, яны насамрэч розныя віды. Вось гэта мне не вельмі цікава, ну, насамрэч. Тое, што у іх там розныя рага, мне трошкі пофігу. Ось. Так што пакуль я канцэнтруюся ў гэтай гульне, ну, ў дэмке, я канцэнтруюся на канкрэтна вось персанаж, вось, ну, у нас ёсць місія, мы спрабуем карэлаўства выратаваць ад грамадзянскай вайны. Пофіг, хто там як выглядае, хто якія там кланы знаходзяцца, якія расы, не цікава ўсім. Listen to you. A babe with his first sword thinking he knows better than a king. Keep your mouth shut. No one cares what you think. Nobody asked you. Something to say? Go on. I'm listening. If it's a fight you want, draw your blade. Окей. Який у нейкі ж момант я чуў, што цябе лянотна вучыць нешта аб гульні, якой гульні гэта было. Складана сказаць, гэта быў пэўны момант. Скажем так, у пэўны момант мне стала лянотна... Я думаю, што гэта пакрыху адбывалася. Мне спачатку стала лянотна разбірацца ў маленькіх дэталях сюжэта, таму што, ну, у некаторых гульнях, таму што яны былі неважныя. Калі я зразумеў, што некаторыя часткі гульнян робяцца літаральна, каб просто быць філерамі. Просто набіць гадзіны. Яны не несуць ніякай карысці. Ты, то бок, у мяне гэта адбылося з Origin Sin. Divinity, так? Original Sin. Пра яго гаворка другой. Мне насамрэч нават у першым Divinity Original Sin было месцамі складана, я не ведаю гэтага сусвета, я такі, ну, добра, няхай добра, што гісторыя. Першы быў добры. Ну, нават у першым мне было трошкі складана, новы сусвет, зноў новыя персанажы, мне ўжо ў гэты момант трошкі падздзел было. Просто калі ты ўжо бачыш гісторыю ў 10-й раз, адны і тыя ж гісторыі, якія распавядаюцца ўжо шмат разоў у розных варыянтах, цябе ўжо можа цікавіць, ну,
Есть жаданне пабачыць нешта новае, што ты не бачыў, але не хочацца мець тую ж самую гісторыю, у якой просто дадалі рагана, скажем так. Ну, я выразна, потому што мне зараз на рага гэтага хлопца гляджу. Вось, і таму складаненька. Ну, я сканцэнтруюся ў асноўным на персанажах, але калі табе расказваецца вельмі важна, скажем так, канфлікт паміж нейкімі групоўкамі, і табе канцэнтруюць, што важна, што гэта гэтыя групоўкі. Калі не канцэнтруюцца на самой праблеме канфлікта сацыяльнага, напрыклад, а калі канцэнтруюцца, вось яны такі-то, а мы вось такі-то, а вось у нас там гісторыя на 1000 гадоў. Я такі, окей, вы маглі проста мне пра канфлікты распавесці? Таму што мяне цікавіць ужо толькі канфлікт. У чым канфлікт, у чым гісторыя. Першым амаль не было ніякай сусветнай сістэмы. Там літаральна аказачны сусвет. Можа быць так, можа быць так. Цябе яшчэ не спрабуюць укінуць адразу у другой частцы. Там, каб зразумець, што адбываецца, табе патрэбна трошкі разбірацца, хто там з'яўляюцца гэтымі, як яны, забыўся, тэрмін тых, хто з'яўляюцца потым як абранымі багамі, вось гэтымі святыя, скажем так, у другом Divinity. У першым нічога, там просто праблемы мясцовых, і ты іх можаш просто зразумець. Вось. Тут пакуль нармальна, пабудавана, вось, бяру зараз рэфантазію, пакуль гісторыя нармальна пабудавана, але яна на мяжы. То бок, часам яна спрабуе распавесці мне, дасць экспазіцыю, якую мне не вельмі цікава, а потым яна скоча зноў жа проста ў праблему чэла, які спрабуе там перадаць інфармацыю гэтаму самому чэлу ў гарнізоне. І вось гэта цікава. Вось у гэты момант мне становіцца цікава. Цэнвел мне закідвае 9500 на героя Меча і Магіі 4. Дзякую вялікі. Didn't think you'd just challenge me straight out. You've got guts for a lesser tribesman. Ну, напрыклад, у гэтым сусвеце сацыяльная праблема тое, што з таго, што ўсе розныя, яны вельмі завязаны на крыві і хто якой раз. Гэта вельмі важна. I'll let it go this time, but only because I like your friend. Next time, keep your complaints. Таму што літаральна ёсць больш высокія плямёны, ёсць больш нізкія, і ідзе сацыяльнае расслаенне па рознасці, па расе. Мне больш падабаюцца лінейныя гульні. Не зусім. Я стаміўся ад адчыненых сусветаў у пэўны момант, але у той жа момант я не магу сказаць, што мне падабаюцца лінейныя гульні. Это складанае пытанне. Калі цікавая гісторыя без розніцы ці гіганцкі сусвет, Ведьмар 3, як лінейны, ты ў прынцыпе лінейны, там табе кіношку паказваюць. Вось. А ёсць гульні пясочніцы, у якіх ты робіш што пажадаеш і атрымліваеш нейкія вынікі з гэтых. Baldur's Gate, напрыклад. Але ў той жа момант у Baldur's Gate ў 3 я ўсё яшчэ не магу адолець 3 акт, таму што ў ім занадта выбару. Я цябе кідаюць у 3 акце адразу ў горад, і ты просто нахрен блытаешься. Ты такі, што у мяне там 100 квестаў, абірай з іх, разбірайся, хто там, які персонаж чаго дзе робіць, і маё адчуванне, маё жаданне, скажем так, у цырк ідзе, і цырк я ўжо прайшоў. Калі што, я ўжо учул, ці пабываў месца з дыназаўрамі ў цырке. Я дабраўся да моста. У 3 акце я дабраўся да моста, і пакуль масток яшчэ плюс-мінус, вырашае гэту праблему, ён хаця бы лінейны, у сэнсе ты там шмат чаго, але ты па крыху праходзіш. У бардэлі ўжо былі, у адным пакоі з бардэляў, з цёмнымі эльфамі. Просто на маленькіх канфліктах збудаваны звычайна ўсе сайт-квесты ў адкрытых сусветах. Звычайна так. Вось. Маленькія канфлікты, гэта цікава. Вычварэнец. У сэнсе вычварэнец, усё ў парадку. Вось. Маленькія канфлікты маленькіх людзей, гэта цікава. Але не калі ты адчуваеш, што гэта проста філер. Калі ў гэтым ёсць гісторыя. Ведаеце, у Ведьмары час ад часу ты 3 забягаеш куды-небудзь, і тут у чалавека проста невялічкая праблема. Але ў гэтай праблемы ёсць нейкая яшчэ гісторыя. І вось калі ў гэтым ёсць гісторыя, не па тыпу, што у мяне скралі патэльню. Накажы таго, хто скраў патэльню. Прынясі мне гэтую патэльню. Канец. А б чым была гэтая гісторыя? Навошта мне гэта распавялі? Я зараз на адзін з першых квестаў у вёсках у самым пачатку 3-го Ведьмара зараз пасылаюся. Не, ёсць інтрыга. Дадаецца момант таго, што табе спрабуюць, табе дадалі гэтую гісторыю, таму што ў гэтым ёсць гісторыя, а не проста даць табе, альбо даць табе адчуванне паляўнічага на монстраў, альбо даць табе нейкі контент, пачуццё, скажем так, нейкае выклікаць яно. Вось.
а не просто для того, каб забіць 10 кабаноў. Таночкі метаёры. У меня праблема, гобліны жаруць бульбу з майго поля. Ідзі забей 10 гоблінаў, я табе штаны дам. Вось гэта, ну, калі ўся гульня на гэтым пабудавана, яна не спрабуе гэтага хаваць, то тады ў мяне няма ніякай праблемы. І асабіста, калі, ну, я літаральна тыкаю ў World of Warcraft, я такі стандартны сусвет, оркі, эльфы, вось гэта ўсё, даволі тыпічная фэнтэзі. Вось. Табе даюць звычайныя штаны, ну окей. Астатняе ты на сваю фантазію пакідаеш і з гэтым гуляешся. Але ж бываюць, скажем так, гульні, у якіх спрабуюць табе распавесці нейкую складаную думку, ты яе не разумееш, а табе яшчэ ў гэтым паралельна патрэбна разбірацца ў сусвеце яшчэ. Пры гэтым ты не зусім можаш сачыць думкай. Вось таму рэфантазіо зараз для мяне на мяжы таго, што мне нахрен не патрэбна. Вось. Візуальны стыль таксама мяне трошкі бянтэжыць, але давайте яшчэ, можа, пагуляем, паглядзім. Калі што, гэты шляхціц амаль пабіўся з тым хлопцам вартаўніком, які падышоў. Нарэшце маё імя яго даведаецца. Строл. Леон Строл. Я баранак. Кіберпанк такі. Ну, у кіберпанку, напрыклад, такой праблемы трошкі няма, таму што ён літаральна наш сусвет. Ну, праблемы нашага сусвета на мяжах нашага сусвета. Ось. Нягледзячы на таксама нагружаны візуальны стыль, вось і ўсё гэта. Праблема ў тым, што калі ты ствараеш новы сусвет, ну, зусім вельмі адрозніваючыся ад нашага, то ты можаш трапіць у такую пастку, ну, для мяне як для гульца, я гэта гавару толькі пра асабістае пачуццё. Для мяне гэта становіцца трошкі... Мне патрэбна, каб разабрацца ў вашых канфліктах, мне трэба разбірацца ў вашых сусветах. Можаце вы, калі ласка, распавесці мне канфлікт, не распавядаючы пра ваш сусвет? Калі ваш канфлікт цікавы, і праблема ёсць цікавая, і як яна вырашаецца, то, можа, з сусветам можна пазнаёміцца пазней, не абавязкова ў мяжах вашага галоўнага сюжэту. Праблема нашага суседа ў кіберпанке. У мяне ўвайшоў Кіану Рывз і не жадаю выходзіць, што рабіць. Звычайна, гэта адбывалася з кожным. Кожны можа паразумець гэтую гісторыю, дзе Кіану Рывз апынуўся ўнутры нас. Правильно? Усе мы трошкі Кіану Рывз. Так. Нагадваю, што ў іх недахопу ваяроў і зараз і там даволі шмат монстраў водзіцца. Настолькі шмат монстраў гэтай мясцовасці, што, ну, ввогуле ў сусвеце, што мапы гэта не... Яны не здзіўлены магіі, але вось мапу пабачыць гэта вау. Як мае справы, неблага. Пакрыху. Планую на наступным тыдню пачаць стрыміць гэты Soul River ремастары выходзяць у аўторак дзесьці. Ага. Убачце, вырубіўся. Гэта нават не з нашай... Ну, мы ехалі зараз групоўкай, і гэта не наш, то бок іншыя салдаты ўвогуле. Мы зараз групоўкай гэта накіруемся да форта. Тут нас накіравалі. You want us to go on ahead? Alone? Shouldn't we at least send a team back to ask for... I knew fear would take you at the first step. You want to turn tail? Are you a traitor to the cause? The guard has no place for cowards. Напрыклад, гэты канфлікт проста капітана Клінгера, які адначасова шмат гаворыць, але насамрэч падспудна хутчэй за ўсё баязлівец. Вось. Толькі шмат слоў і насамрэч ніякага гонару. Вось гэты канфлікт паміж вайрамі і капітанам мудаком, гэта зразумелы мне канфлікт. Які я магу зразумець, які бліжэй. Нам венік здымае. Ну, камера насамрэч трошкі калоціць туды-сюды.
яшчэ ў першых пару дыялогаў напружыла. Але я думаю, што гэта цалкам яны ўвесь візуальны стыль рабілі, скажем так, намаляваны поўнасцю ўвесь, намаляваны там акварэлью чым-небудзь яшчэ. І вось гэта яшчэ каб дадаць. Бачыце вось гэты бясконцы кавалачкі, якія лётаюць перад намі. Вось, мне цікава, гэта кавалачкі, якія лётаюць у свеце, альбо з-за таго, што мы, гэта гульня як бы адразу гаворыць, пачынае размаўляць з гульцом, то бок з намі. Наконт абмяркоўваць фантазіі ўвогуле, што з'яўляецца фантазіяй, і ці уплываюць яны на наш сусвет, ці рэальны яны, скажем так. Вось, пра гэта. І можа быць, гэта проста паказваецца такім чынам наш зрок як гульца у іншы сусвет. Можа быць, так яшчэ падкрэсліваецца. Let's go. Добра, я накіраваў нас наперад. Well, I suppose this is what we signed up for. Onward to the fort then. Мы запісаліся ў армію у гвардейцаў. I've got a bad feeling. Блін, у яе свая броня ёсць. It's hard to explain, but it's like there's a stench in the air, and it's getting stronger. Hey, did something happen? Wait, is that a fairy? Did you catch it yourself? Добрыя варыянты. Ён такой, гэта фея з табою? Ты што, я сам злавіў? Першы варыянт, так, яна... І так, злавіў, вось толькі што тут. Другі варыянт, яна са мною, яна рэальна са мной прыйшла. І трэці, я не бачу ніякую фею. Давайте яго газлайціць. Якая фея? I didn't see a fairy. Are you really trying to play that card now? He just saw you talking to me. Добра, гэта не вельмі спрацавала. And I have a name, you know. If you're gonna call me anything, call me Gallica. So you travel together? You've stayed well hidden for quite a while. Well, I didn't want anyone making a fuss. But we've got bigger problems right now. I can't shake this feeling. We gotta be careful. Agreed. I'll follow orders, but I'm not about to let this armchair general send me to my death. Let's take a moment, then head in once we're prepared. I assume you know how to use an igniter properly? I'm not so sure. He's never used one before. I mean, he's a commoner, so not much chance to. Fair enough. Well, just stay behind me and you'll be all right. I swear I won't let you die. Ну, може, з гэтым ігнайтером мы і дадзім радаю ў баю. Добра, у нас у паці дадаўся чалавек. Oh, this is bad. I didn't think you'd actually have to fight anyone. I just hope our contact in the fort's okay. Let's keep our guard up. And okay? Угу, добегли до форта, добра. Калі што, мы накіроўваемся ў форт, каб паразмаўляць, там вогнішча бачна над фортам. Нешта даволі хуткі, ну, скок да форта. Можа, ўсё ж такі ў дэмке не ўсё паказана. Вось. Мы шукаем кагосьці, каму мы павінны былі перадаць, ну, там, інфармацыю ў форце ў гэтым. Мы спецыяльна для гэтага наняліся ў гвардыю. Yep. Actually, I see. this is... Ну, цікаво, яка... Оу. Калі што, монстры тут, ну, як... з малюнкаў нейкіх зробленых. Цікава. Цікавы паварот. Яны называюць монстраў людзьмі. Вось гэта цікава. Damn it.
Там да гэтага амаль праскочыла такая, амаль падобна на чалавека. Ён такой хію сказаў, хтосьці там збіраўся сказаць, а потым прыпыніўся, не дагаварыў. Вось, я падумаў, як чалавек, я такой думаю, неяк дзіўна, можа ўсё ж такі не гэта мелася на ўвазе. Але я апаную, працуй так, яны называюць вось такіх пачвар розных, незвычайных, яны называюць людьмі. Окей, гэта цікава. Так, выжила есть. Все мертвые. Тут. Оп. Зноў чалавек. Што калі гэта чалавек, ці ёсць у нас увогуле шанец? Мы не можем... Тады у нас яшчэ больш нагоды, каб просто не адпускаць яго. Павер мне, я ведаю пра іх. Тым больш, што твоя адзіная надзея прыяднацца да сілаў і... Так. Ну, добра. Паспрабуем. Стартер нейкі. Ну, наколькі мне вядома, у гульні няма, як у трэцяй чацвёртай персоне, грындзілкі бясконцай. Ну, вось як аднаго месца, у якім ты бясконца змагаешся. Take care of it, please. Так. Ага, то бок у нас, я зразумеў, тут трошки цікава, глядзіце. Тут, звычайна, у JRPG, каб пачаць бойку, ты, звычайна, просто наступаеш або атакуеш на ворага. Ну, просто ты пераходзіш у пакроковую бойку, загружаецца, звычайна, свая асабістая лакацыя, на якой вы б'ецеся. Гэта класіка JRPG. Тут бойку патрэбна актываваць, каб пачаць бойку. Вось, гэта калі у вас у атрадзе больш за аднаго чалавека і плюс яшчэ можна выкарыстоўваць, атрымліваецца, закон. То бок дагэтуль нам не давалі спецыяльна гэтай магчымасці, таму што тут трошкі асаблівасць гульні. Цікавы яшчэ момант. У нас ёсць па тыпу пункты дзеяння, якія мы выкарыстоўваем, і калі мы іх толькі выкарыстаем, толькі тады пачынаецца ход ворага. Дызайн ворагаў персона на персоне, персона на персону. Да ні халеры ж, не падобна. Ну, што, ворагі зусім не падобныя. Ён хутчэй, гэта больш падобна на нешта аддалі, скажем так. Ну, вось гэта яйка, напрыклад. З нагамі. Так. Музычка. Я гаварыў вам, што незвычайная музычка. Я зараз спецыяльна вам грамчэй зраблю. Зараз будзе мяне перабіваць, але я дам вам паслухаць, таму што я за гэтага такой, што гэта за музыка? Бойка пакрокавая і не зусім звычайна пакрокавая, у сэнсе таго, што можна змагацца, я так разумею, без пакрокавай сістэмы. Я яшчэ пакуль не разабраўся, як другая сутычка за ўвесь час. Let's go. Bird! Still here? Oh, please! The power of fire! That settles that. Looks like we're safe for now. All right! Бойка выглядае, што пакрокавая. Ну, пакуль што збольшага, але я не да канца ўпэўнены. Так, ёсць спуск уніз кудысьці глыбей. Ёсць яшчэ іншыя калідоры нейкія, дзверы там. Давайте па калідорах паходзім. Уніз спусціцца заўсёды паспеем. Яшчэ яйка.
Так. Давайте трошки я знову назад. А, ну, яшчэ одна бойка з голосним трошки гуком підвищеним, і потім я верну. Okay? Let's push through. Good one. Let's give him a fight first, and we'll win this. The power is tougher than I thought. I won't hold back. Fire! Блін, музика не подзатихає. The next one will fall just as easy. Давайте-ка я знову верну назад, бо вона там голосноватая трошки буде мене перебивати. Ось. Незвичайно вельми музика. Нічого не планується, ніяких древ з презервативами, не бачу нічого віддалі. Ну, я прикладно, я не веду, як це стиль називається. Забувся. Але гульня як мінімум гэта спрабуе стилістично. Так. Можна обирать, куди пункти пойдуть. Добре. Фізичне. Ми там обрали собі, що ми вельми удачливі. Давайте удачливість ще. Удачі трошки подивимо. На 1. Нехай 10 буде. Looks like we're safe for now. Вельми удачливий оборонок у нас. Nice. I bet we'll find a use for that. Я сподіваюся, не перешкоджаю гук, бо я його контролюю. Так, і він буде перешкоджати, перебивати мене. Давайте я ще трошки затишу. Стиль абсурд. Ось гэта больш падобна. А. Тобто я починаю доволі дивно, я починаю з атак цю бойку, але гэта тільки каб трошки ослабить ворога. Трошки зусім ослабить. Looks like we're safe for now. Мне падаецца, што далей прабіраемся калі? Слухайте, туды наверх яшчэ шлях вядзе. Давайте паглядзім, што ўнізе. Карацей, выглядае так, быццам бы, што я буду скончваць з-за таго, што магу пару атак нанесці ў пачатку, то хутчэй за ўсё бойкі пазней, некаторыя супраць слабых ворагаў, будуць так, што я буду проста наносіць удары, і яны будуць паміраць адразу ад яго. То бок не патрэбна будзе пераходзіць у бойку, каб пачаць бойку, скажем так. Бо я зараз гэтую бойку пачаў сам, у мяне две кнопкі, одна атака, другая на пачаць бойку. Это две розныя рэчы. I think we got them all. We'll be safe for a while. Be careful. Говорить, що там вельми злосний ворог. Не зауважаю, як наколькі воно виглядає, але сам більш небезпечний. На зуб, літерально. Зуб з карієсом. Хоумонтента. Окей. Нічого небезпечного нема. Ну, зубик, літерально. Looks like we're safe for now. Let's push through. Let's give him a fight. This could be our chance. Still up. The power. Let's wrap this up. Що цікаво, мені поки не дали контроль над другим персонажем. Блін, його раунд починається. А, ну ён застанен був, там пропустив. Мені не дають контроль над другим персонажем, а я не упевнений, чи буде так назавсёды. Або я тільки собою керую. З этой шляхтиці він просто есть. Що, тут нічого корисного нема? Это реально не холера, мы просто пришли, побили и все, пошли далее. Никогда не отчиняется. Окей. Докладно потрібно сприймати всерйоз? Що докладно? Про що говорка?
Так, яшчэ жывы. Ён настолькі ненавідзіць Эльда, што гаворыць, што нахрен, нягледзячы на то, што ён памірае, ён гаворыць, каб яму яго не краналі. У зале кіпы нябожчыкаў у крыві валяюцца, а мы зубы мясім. Гэтыя зубы пазабівалі іх. Ну, як бы пофіг, як яны выглядаюць, яны літаральна вартаўнікоў выносяць. Run. No. Так. Добра, там чалавек наверсе. Мы ўсё яшчэ шукаем, но мы же шукаем, нам пофіг увогуле на праблему гэтых вот вартаўнікоў, нам важна сустрэцца з нашым кантактам. Hey. Ну, я не павінен у тым, што чалавек з'явіўся. Добра. І там ворог будзе, так? А вышэй? А, ну ўсё, зразумеў. Больш ні халеры няма. Hold on. You. Так, ён пытае, ці мы кагосьці асабістага шукаем. Но нашу миссию нам нельзя, каб яе раскрыли, так что я не могу на это казаць. И ты не можешь адмовіцца ад гэтага, так? А што гэта хаваць ад мяне? Я думаю, што у тебе добрая нагода. Ну, калі сапраўды? Ось, зноў чалавек. Мы вельмі незаўважна кагосьці шукаем. Настолькі незаўважна, што ўсе ведаюць пра гэта. Ось і канец бойкі. Так, трэці ўзровень. Давайте пункт сабе закінем. Яны пакрыху будуць падвышаць нам усё, я так разумею, але давайте сабе просто... спрытнасць. А вось і яйка. Зноў, там ёсць яшчэ дверь кудысьці вядзе. Давайте з яйкам разберемся. Магію, давайте магію не будем выкарыстоўваць, у нас яе не бясконцая колькасць засталася, а хутка яшчэ і босс будзе хутчэй. I think I'm getting used to this. They saw us! On your toes, everyone! Our usual tactics should work. Блин, я неудало ударыў яго, атрымліваецца. Мы не пачалі з перавагі. Давайте біць. Усё бясконца выкарыстоўвае сваю ману. І з хутка ў яго не застанецца ніякай ўвогуле. Вось, усё, мінус мана. I think we're in the clear. Let's stash that somewhere safe. Халера тут нема. Чаму я чую гук ворага, а ворага не бачу? А, там сабака ўнізе. Добра.
простую браму проход далей, а ўнізе, я так разумею, просто на мою зацікаўленасць паглядзець, так? Собаки. Шмат іх. Зноў жа стан не прайшоў. А чаму? Блин, Валюша. Нам бы ману поэкономить и здоровье, але нечто не отрымліваецца. Давайте полечимся. А вось зараз стан атрымаўся. Я не разумею, як гэта працуе пакуль. Пачатак бойкі для мяне пакуль самая загадка ў гэтай гульне. Так, прадметы. Лячэнне... Угу. Ну і ўсё, у прынцыпе. У нас галасаванне даволі хутка скончваецца праз 10 хвілінак на заўтра. Зараз у лідарах Banshee Deliverance Зимон, і ён з 31 500. На другім месцы драйвер 27 500, на третім месцы Hearts of Iron 4 Fallout Mod 22 500. Так, чаму сабака завецца не Homo Canis якийсь? А я не заўважыў, а кім ён называецца? Бо вось гэта ёсць нейкі Homo Tenta, напрыклад. Давайте наступная собака будзе. Можа легенды просунуть? По твоему жаданию. Деливера Замон у меня уже усталяваны, один из захоп не проверял. Гэты самы драйвера пакуль не шукаў. У мяне павінны быць, альбо дзе-небудзь што-небудзь прыдумаю, карацей. З ім. З Hearts of Iron 4 ёсць, нават Fallout Mod пастаўлены, не пераправяраў яго таксама захоп. А так, у прынцыпе, я гатова на першы 3. Homo Denta. Там Тента было, по-моему, не? Такі хлопча ганарлівы, скажем так. Ну, у сэнсе ганарлівы не ў дрэнным сэнсе, а ў сэнсе таго, што ён рызыкне проста выратаваць хоць кагосьці, калі хтосьці выжыў ад напада чалавека. Шахетна. Ну, так. Там было Тента, мабыць, латынізаваная, япанізаваная латынь. Такое магчыма, але таксама можа і не быць. Я думаю, што у Антлуса няма праблемы з тым, каб знайсці таго, хто разбіраецца ў латыні. Тым больш, што ім вельмі падабаецца рабіць спасылкі на западную культуру, на заходнюю. Ну, у сэнсе, на грэчаскую, напрыклад, на рымскую, на егіпецкую, яны без праблемаў усе розныя тэрміны гэтыя яны выкарыстоўваюць у латыні. I'm heading out. Так, лячэнне, давайте выкарыстаем яшчэ одно зелле. О, вось гэта ману дасць. Давайте яму дадзім. Стролу. Бо ён без маны зусім застаўся, а сабе заедзім вось гэтую. Гатовыя да бойкі. Захавацца можна на асабіста? Не, нельга. О, тут перакат её. Навошта яна? What do you think? Yep. Это человек. Окей.
can't let it get away with this. We have to hold it off somehow. Візуальна некаторыя моманты вось гэта напрыклад выгляданне блага ты такі глядзіш і ну трошки выбух дызайна да як па мне таму не спадабаўся гэты візуальны стыль што тут да халеры мелкіх дэталяў занадта шмат мне такое не вельмі падабаецца ну у параўнанні то бок ёсць персона у якой лаканічна ўсё спрабуецца такое пакінуць як мага менш дэталяў у ворагаў час ад часу бывае але зноў жа яны таксама даволі простыя тут жа не тут і вам і нават небёсы такія закручаныя трошки вангогаўскія і ворагаў дэталяў просто мільён і вось гэта ўсё трошки перагружана мой погляд але у гэтым штосьці ёсць Homo Горлео. Что такое Горлео? Давайте заклянами. Огонь нормально не працуе в угле. Огонь не працуе, можете не спробовать. Так, у яго два дзеяння ёсць. Ну, у прынцыпе, ўсё у нас жа. Пачакайце, што там было? Там нейкая магчымасць разгарнуць гадзіннік. Я зараз не ўпэўнены, што гэта там было такое. Пробаваць па новай. Зараз у галоўнага героя персона з'яўляецца, і далей мы пачынаем гуляць ужо персону. Ну, літаральна яго біць бессэнсоўна. Don't be a fool. Just run before it. Oh, fate-saddled child. Oh, anguished traveler. Thy fate is crown-twined, thy soul bound for the throne. The future yet unknown dawns in this moment. Thy path may fork, but only one may be chosen. Confront the threat before thee, or die here in obscurity. Now choose. I choose. So be it. Heroism lies in the soul that stands firm against its fears. Літаральна зараз персона проснеться. Power awaits thy command. The time is come to awaken the hero within. Engrave thy very heart. Окей. Окей. What the heck is going on? Anyway, we've got to find a way to fight back. Добра, у нас з'явіліся новыя типы архетипы, карацей, атакі яшчэ. Палячыць саюзніка. Добра, нанесці пашкоджанне. Ну, гэта значна лепей, чым было. До конца голосования застаецца менш за хвіліну. Калі што хтосьці жадае прасунуць штосьці наперад, то у вас застаюцца апошнія моманты.
Што з намі стала, мы вырвалі сабе сэрца і ачунялі сілу, нейкую сілу ўнутры, я не вельмі зразумеў. Это не на шмат мне дапамагае, насамрэч. Ау. І ён усё роўно балюча б'е. If we don't push back, we're dead. Can't we fend off those attacks somehow? Так, атака на слабыя кропкі. Можна... Тут трошки ёсць таксама механіка са слабасцямі, як у персоне. У нас пераможца Deliver з Moon на заўтра. Давайте я скончу ўжо бойку тут. Карацей, ёсць механіка са слабасцямі. Выглядае, можа быць, як у персоне, але калі раней у персоне трэба было карыстацца слабасцямі, каб вораг упаў, і для гэтага мы выкарыстоўвалі, то тут атрымліваецца гэта неяк прыбірае колькасць хадоў у ворага. І можна абіраць куды. У ногі, у цэнтр альбо ў крылы. Архетыпам у ногі? Вось. І таму я магу нанесці гэта 2 разы. Давайте яшчэ па нагам. Яшчэ раз. Гэта я магу хадзіць больш. Гэта не вораг станецца, гэта я магу больш хадоў зрабіць. Я, ну, бойку зараз кончым, паглядзім трейлер Deliver the Moon, таму што я яго не глядзеў, напрыклад. У крылы? Таксама слабасць. Добра, працягваем біць у крылы. О, яблочки з'еў. Бон аппетит. Што? 1000 здароўя? Я нават і блізка з такім пашкоджаным. Трэба адрэзаць яблыкі, гэта я так разумею. Атакуем яблыкі? Усё просто. Трэба падлячыцца будзе. Дзякуй, мана яшчэ засталася. Я ведаю пра яблыкі. Яна можа. Так, сказаць Галікі, каб яна паспрабавала скінуць яблыкі. Давай. Ну, а дзе ты была раней? Дзякуй вялікі. Ой, не тое, гэта лячэнне. Атака. Усё, слабых кропак не засталося, так? Б'ем лучка. Ну вось, зрабіла, толькі зараз. Нарэшце. Далей уже просто тэхнічна мы бярем адно і ўжо так і праводзім. Нічога дзіўнага не адбываецца. Альбо ёсць... Ой, блин, не тое націснуў. Звычайныя атакі нават моцныя зараз сталі. Мы зараз звычайнымі атакамі эфектыўна б'ем. Можа, у мяне ёсць нешта яшчэ? Давайте звычайным атакам просто быць. Ну, у гэтага ворага яму няма чаго нам зрабіць увогуле, так што мы просто працягваем біць яго. Можа, ўсё ж такі там, блин, гэтай воздушнай атакай больш пашкоджання не заўважыў. У любым выпадку мы зараз палечымся і потым паспрабуем яшчэ ветер. А то здароўе не толькі бясконца.
О, блин, забыл ветер кстати. Ладно. А, не, вы глядите, значно больше пошкоженного. Я, может, херней страдал. Угу. У нашай з гэтай формы падняўся ўзровень, то бок яны будуць замяняцца, хоча зноў уже персона. І все ж таки персона. Так, можна яшчэ пункт закинуть куды-небудзь. Давайте у силу. Магію давайте. Лявон? Так можа ён яшчэ жывы, гэта Лявон. True power is born of the heart, a wish from which thy strength is drawn. Yet fear and anxiety always trail in such a wish's wake. Since time immemorial, those we call heroes have earned the title through this order. They pursued their wishes and boldly walked a path of virtue. What thou hast awakened is the true spirit of a hero. The power that lies dormant in all of us. The power to reforge the fear of the unknown into curiosity. If thou wouldst change the world by thine own hand, take this newfound power and venture forth. Thy journey shalt reveal thy soul's mission. What was that voice? And you! What was that power you used? You had a metal heart, and your whole body was... It was crazy! Look, that stroll guy is still alive! Ты голос я меў на увазе, што па тыпу любы чалавек можа карыстацца такой сілай. Ну, зноў жа, як ідэя персоны, то бок унутры нас знаходзіцца нейкае адлюстраванне нашае, з якім мы, калі прымірымся, знайдзем агульную, скажем так, размову, то яна абудзецца. Ну, у трэцяй персоне не так. У трэцяй персоне было, па тыпу, толькі тыя там суперэксперыменты нейкія патрэбна было ў лабараторыі правесці, каб атрымаць кожнаму чалавеку. У пятай персоне, ў прынцыпе, любы чалавек можа абудзіць персону. That voice. Grius! Oh, thank goodness you're А, вось alive. гэта вось той чалавек, да якога мы павінны былі прыйсці. Gallica, you made it. He's our man on the inside. The one I'm delivering the message to. He's badly hurt. You, boy, lend me your shoulder. We'll need to carry him. Вось ён Грывус, так, дакладна. Let's not hang about. General Kenobi. The lad's out cold, but he'll live. We should be fine if we take a moment's rest here. Все ж таки живий, Лявон. Oh, you're a sight for sore eyes, Grius. Just wish it were under better circumstances. We're both alive, and you can't ask for much better in these parts. Sorry I couldn't join you in the fray. So, this is our newcomer, eh? How'd this boy manage to command power like that? It's like nothing I've ever seen. Do you know anything about it? I might. For now, the mission comes first. Ah, right. I'd better just get straight to the message. Grius, you have a new mission. Avenge the king. And kill Luis Guiaburn. А, то бок яны ведаюць пра Луіса, то што ён забіў караля. Well, good. It's about damn time. Для тых, хто, можа, далучыўся не так даўно і не зусім разумеюць, што ўвогуле адбываецца. Мы удваіх, я і Фея, ну, наш протагоніст і Фея, яны накіроўваліся да чалавека свайго ўнутры гэтага форта. Спецыяльна для гэтага мы наняліся ў гвардыю, ну, ў армію мясцовую, гвардыю, каб трапіць у гэты форт. Ну, незаўважна. Наша мэта была перадаць яму гэтае пасланне, і мы толькі зараз яго даведаліся ўвогуле, што мы збіраліся сказаць. Мы ведаем, што ў каралёўстве забілі караля, і мы ведаем, хто як гулец, але протагоніст, я думаў, што ён не ведае. Насамрэч мы ведаем усё, мы ведаем, хто забіў, і помсту за караля, каб ён, вось гэты Грыус, каб ён зладзіў помсту за караля. Ось, караля забілі, і за гэтага хутка можа пачацца грамадзянская вайна.
Those scheming nobles haven't said so publicly, but every soldier knows it was nothing natural that killed the king. Damn that Luis. Couldn't stop at one royal, could he? Wait, there's more. The prince is getting worse. We're running out of time. Here, look. Гріус так само і про принца ведає. I brought a treasure from the village. They called it a farsight mirror. You need to see the prince's condition for yourself. His Highness won't last much Вообще, longer. большасць людзей думае, што прынц памёр, але невялічкая група лаялістаў ведае пра тое, што ён яшчэ жывы, і на ім проста ляжыць пракляну, з якога ён не можа ачуняць. Феечка была ў бране, так. Але і мы часткова, не, мы ўсё ў той жа броне. Так, яна была ў бране, яна свой капялюшак гэтай браневы зняла, ўжо ўсё хопіць. Luis cast the curse, so killing him is the only way to lift it. If we wait any longer, you're just gonna crown a new king. Феечка, походу, выглядае так, быццам наш галоўны герой увогуле не разумее, што адбываецца, а феечка такая разбіраецца ва ўсім. Хто такі Луіс? Who's Luis? Is that a real question? Задаем тупое пытанне. About 15 years ago, a child enlisted in the army. But it wasn't his age that had people talking. It was his ruthless military genius. Hero to some, monster to others. Мы можам адыгрываць злого персонажа і ўсіх забіваць. Звычайна JRPG не маюць аніякай, яны даволі лінейныя ў гэтым сэнсе. Вы можете абраць месца, дзе вы можете пагрындзіць да наступнага ўзроўня, але звычайна, такая рыса японскіх RPG у тым, што яны звычайна лінейныя. То бок адыгрываць, яны не зусім у гэтым сэнсе RPG. Вы можете браць клас у лепшым выпадку, але не вы можете адыгрываць персонажа. Зараз, пакуль мы у экспазіцыі, зараз там вельмі шмат нам яе надаюць зараз, я ўпэўнены. Давайте перад гэтым паглядзім трэйлер, можа, на Deliver the Moon. Так, зараз переключу нас на YouTube. Угу. Давайте поглядим. Оп, не то. Тут. Што за яно? Не халеры. Усё яшчэ не халеры не зразумела. Для тых, хто не гуляў, ёсць гульня, таксама касмічны такі трылер Observation. Канкрэтна Observation. Не блытаць з Observer. Вось. Гэта ты гуляеш за шыі на барту касмічнай станцыі. Касмічная станцыя літаральна навокал зямлі, на арбіце зямлі, якая, па тыпу
МКС, але трошки у будучыні, скажем так. Вось, і вы за шыі на гэтым караблі гуляеце і дапамагаеце, там нешта здарылася на гэтай станцыі, вы дапамагаеце гэтай шыі. І спачатку вы такі, у вас літаральна галоўная гераіня там запытвае, калі ласка, дай доступ, і ты такі, не. Она такая, дай доступ, я уже тебе дала пароль правильный увела, тебе показывается, что тебе правильный пароль она увела, что она правильно там скан з твару зрабіла, альбо нешта такое, і ты такі, можна фігнёю рознай страдаць. Але у цалкам поўнасцю лінейная гульня з неблагім сюжэтам. Вось Deliver the Moon, у яе ёсць трошкі гэтага вайбу, толькі вось ні халера не зразумела, ці так, ці не. Ну вось. Нічога не зразумела, акрамя таго, што пра космос. Так, ні халера. Пілаваць караблі не будзем. Гэта, я так разумею, сюжэтна арыентаваная гульня без, цалкам больш сюжэта, чым нейкіх, нават, геймплей будзе, але незначна, я так разумею, просто даследаванне станцыі. Я не ведаю. Я зараз сам прыдумваю сабе, бо я не ўпэўнены, чым геймплей. Ось, добра, давайте да экспазіцыі нашай гіганцкай вернемся. Дадаўся ў армію, вось гэты лорд, вылетела з галавы, лорд Луіс, які забіў караля, мы-то ведаем. Ён калісьці трапіў у армію, як дзіцё яшчэ, і вызначыўся як вельмі жорсткі камандзір. Ён вельмі круты палкаводзец, але пры гэтым герой для, як кажа Грыус, герой для адных і монстр для другіх. Luis Gearburn, a prodigal tactician and a master of magla arts. Some said it was only a matter of time before he made general, the youngest the nations had. Ён вызначыўся, і там не гаворыцца, як ён вызначыўся і стаў генералам, але ён вызначыўся як вельмі... Справа ў тым, што не тое, што ён як дзіцё прыйшоў у армію, а тое, што ў яго нейкі ваенны геній ён сам па сабе. Until he attacked the prince. That night, when the prince's quarters were breached, it was no ordinary mage who cast that fatal curse. It was Luis Gearburn himself. But the son's death wasn't enough for him. Now he's got the father's blood on his hands. And if that king-slaying fiend ends up on the throne, we're all... Ведаеце, я прытрымліваюся, раней думаў, што... Скажем так, я зараз думку такую спрабую скласці. Час ад часу для добрай гісторыі трэба, каб гісторыя была простая. Каб у яе не было складанасцяў, каб за яе было проста сачыць, вам час ад часу патрэбны вельмі відавочны злодзей у ёй. У асабістасці, калі ваша гісторыя доўгая. Вы пакідаеце аднаго злодзея, які заўсёды на бачным месцы, вы заўсёды ведаеце, каго вам патрэбна перамагчы, і вы проста можете ацэньваць, як вашыя крокі вядуць вас да гэтай мэты. І ў гэтым падарожжы. Альбо каб была вельмі зразумелая мэта, што і як вы робіце. Простыя прыклады, гэта там альтэрнатыўныя, гэта удар прасцёнкаў, напрыклад. У героя ёсць канкрэтная мэта, яны да яе ідуць. Тое ж самае ў Хоббіце было, там неважна, я пра пра кнігу гавару, пра фільм я і так его не даглядзеў, бо занудны стаў у поўным для мяне. Вось. І я лічу, што гэта вельмі важна, таму што час ад часу, калі вы не утрымліваеце бясконцу увагу, скажем так, гульца альбо гледача нейкімі падзеямі, якія бясконцыя павароты нейкія, то бок кожны крок ёсць таямніца у вас, калі гэта не таямніца арыентаваная гульня альбо кіно, то вельмі проста і самы адэкватны варыянт гэта утрымліваць увагу гледача альбо гульца, гэта вось простым злодзеем. Просты, зразумелы злодзей. Вось ён дрэнны, вось яго спрабуюць перамагчы. Скажем так, гісторыя, кульмінацыя гісторыі адразу зразумела, дзе яна будзе. Час ад часу гэта лепей раскрывае саму гісторыю, чым калі вы спрабуеце зрабіць нейкую таямніцу там, дзе не патрэбна нейкі супер-твіст зрабіць. Вы можете зрабіць твіст па дарозе. Вось. Але мэту пастаўлена, каб яна была плюс-мінус зразумелая з самага пачатку. Яго спрабуюць не проста перамагчы забіць. Так, мэта проста пастаўлена. Ва ўсёй экспазіцыі зараз важна тое, што нам адразу паказалі, ён дрэнны чал. Галоўны герой не робіць таямніцу, што яны не ведаюць ні халеры. Галоўны герой такія, вось гэтага чала нам трэба перамагчы.
зараз трошки табе сусвета як пазіцыі, ну скажем так, вось той, што мы праходзілі дагэтуль да боса, нам трошки раскрываецца сусвет, але мэты застаюцца даволі простымі і зразумелымі. Гэта добра, я лічу. But when we were exploring the royal capital, there were a lot more Luis supporters than I expected. How can they still trust him after all that? Luis is cunning. He left no evidence. Accuse him as you will, the allegations wouldn't stick. All they could do was send him as far away as possible. A post in the middle of То бок літаральна некаторыя людзі Луіс зрабіў, скажем так, правёў пэўную як гэта, прапаганду, скажем так, сваю правёў, такім чынам, што ў прынцыпе, нават нягледзячы на тое, што людзі некаторыя ведаюць, што ён забіў, і іх ёсць нейкія пэўныя доказы, але яго аўтарытэт і яго ўплыў на масы такі даволі моцны, што ніхто гэта ўсур'ёз не ўспрымае, лаялісты жа спрабуюць просто пазбавіцца ад яго. Таму адзінае, што змаглі зрабіць там, скажем так, рада, я так разумею, мясцовая, гэта адаслаць яго кудысьці. Plenty of soldiers never believed the charges in the first place. When they look at him, they see a capable І армія на яго баку у вялікай колькасці. Most think the Royal Army was at its best when he was in charge. And in truth, it's hard to deny. Without him, we'd never have crushed the rebel. І яшчэ, да гэтага зараз дойдзе. Бачыце 4 фігуры? Яшчэ адзін прыём даволі актыўна выкарыстоўваецца і ў гульнях, і ўвогуле вы можете заўважыць. Генералы, скажем так, у вас ёсць галоўны злодзей, і ў яго ёсць група тых, ну так, блізкіх да яго, як гэта, хаўруснікаў, скажем так, якіх вы будете перамагаць на працягу гульні. Справа ў чым, ідэя якая ў чым? Каб падтрымаць у гульцэ зацікаўленасць у тым, што будзе адбывацца далей. То бок, каб не было такога, што ты блукаеш, і потым хоп, выходзіш на галоўнага гэтага злодзея, перамагаеш яго. Каб у вас быў прагрэс. Вы быццам бы ведаеце, што вы перамагаеце яго пакрыху, дабіраючыся да яго. Іх могуць яўна вам паказаць літаральна з самага пачатку, альбо могуць падсоўваць на працяг гульні. Вы перамаглі аднаго, перамагаеце другога. Перамаглі другога, з'яўляецца трэці. І гэтак далей, пакуль вы не дабярэцеся да галоўнага злодзея, скажем так. Таксама даволі актыўны прыём. Джокамас, адкуль ты так шмат ведаеш? Гэта ты на вікі зараз вычытваеш, альбо сам ведаеш? Damn the man. But he's earned his titles. He's mastered the blade, magic, and he's clearly intelligent. To the masses who want change, he seems the savior they need. Было толькі што ў дыалозе. Халера, няўжо я так неуважліва яго? Сур'ёзна, я не... Тактик, бла-бла-бла, заклёны. Самы маладыя ў гэтым самым. Так. Бла-бла-бла. Праблема, што калі ён трапіць да трона, мат падтрымшчыкаў, тое, што ён схаваў гэта. І салдаты не паверылі ў тое, што ім казалі наконт таго, наконт абвінавачвання. Яны бачаць перад ім перад сабой здольнага ветэрана, якога несправядліва, аб кім проста не хлусіць. Карацей, якога спрабуюць абскардзіць. Ага, вось паўстанне, толькі зараз я вось гэтую фразу прапусціў. Шмат хто думае, што карэльская армія была у сваім найлепшым стане, калі ён быў пад кіраўніцтвам. І калі спраўды гэта складана адмовіцца. Без яго мы ніколі не змаглі бы падавіць паўстанне так хутка. Окей. Не злодзей, а злодзень жа, так. Складаненько. This isn't going to be easy. That's a hell of a mission. О, ачуняў, выглядзіце. So that's your game, eh?
Pretend to sleep, eavesdrop on the plan. You're a fool to give yourself away. If you want my blood, then let your blade strike true. I'm not going to run. Not from you, and not from a chance to do what's right. Look, Grius, he saved our lives back there. And it sounds like we could use the help. Seems like Давайте заб'ємо діда. Почекай, якого? Especially if he's volunteering. Треба тлумачення, я думаю. Then answer me this. The boy's all but a stranger to you, yet you risk your life to save him. Why? I would live, fight, and die a noble, sir. To have done otherwise would betray my title, to say nothing of my heart. I'm losing my edge. Make me regret this, and I will slay you where you stand. You'll let him help us? Right then. My life and sword are yours. As far as the rest of the world's concerned, you perished in that castle. You'll find the job ahead will be easier for a dead man. Your lives are kept only by the blades in your hands, and you'll raise them at my command. We have to. О, перший квест. Вырятовать принца. Операция «Вырятовать принца от проклённой смерти». А что за ранг у Низи? Ну, добре. Luis will also be at the royal funeral. If we're not back to the capital by then, we lose our chance at his head. But no main roads. That'll mean checkpoints and questions. We're bound for a different route. We'll cut through the abandoned mine up ahead to save us going the long way round. For tonight, see to your wounds. We'll leave at first light. I'm counting on you. І Крюс буде з нами. Feels like the mission is finally starting. Let's set up our camp then. Я жадаю побачити, як система з логерами і пересовуванням по сусвіту буде працювати. Бо, як звичайно, у JRPG, звичайно, дохаліри механіки, і їх нельга просто викинути на гульця усі одразу. Ну, на Крайширі я був би не супроть. Але яны пакрыху і додають на працягу гульні. І каб вы разумелі, нават гэтая дэмка, яна ад 7 там нешта до 12 гадзін геймплея. Вось. Это не по типу этой самой демка на 1,5-2 гадзінкі. Не-не-не. І яна пакрыху рассказывае і паказвае механікі на працягу ўсяго гэтага часу. Добра, што захаванне можна пераносіць. Я не думаю, што я буду гуляць у рэфантазію, пакуль што, скажем так, неблага, мяне трошки падзачапіла гісторыя, яна не самая благая. Вось. Можа яшчэ што-небудзь пабачыць у ёй было бы цікавей, але пакуль няма такога, што такі, вось гэта чымбрэнна. Гэта, мабыць, галоўны квест, які трэба выканаць у гульні. Спадзяюся, што так. This your first deployment, boy? Thank your lucky stars you survived a brush with a human. Мне падабаецца, як яны вось гэтых пачвар называюць людзьмі. Вельмі падабаецца гэты канцэпт. Можа, у гэтым ёсць яшчэ і далей нейк развіваецца сэнс, бо Антлус любіць заігрываць за, ну, з такімі вось нейкімі матэрыямі, разважаннямі на працягу ўсёй гульні, напрыклад. Крайшыры, я думаю, у трэцяй персоне будзе больш, ну, разважання. Таму што ў пятай яны паглубляюцца ў гэтую тэму сваю з маскамі і, ну, увогуле адносінамі паміж людзьмі, што важна, скажем так, сацыяльныя праблемы падымаюць. Вось, у трэцяй ўсё ж такі, я думаў, ну, там будзе разважанне пра смерць, але і там ёсць яно. Але яно літаральна напхано ў самым канцы гульні. What the hell was that? It was like no beast I've ever seen. No one truly knows. They're protected by Magla, so even the sharpest steel does little good against them. They're no simple beast. All we do know is with every passing year, more of their kind tear travelers apart. That was why I was first sent undercover here, investigating. And? Did you learn anything? Simmer down, boy. There wasn't a damn thing to be found in those monsters. Well, the moon's still low. If you've any other questions, now's the time. Нехай про місію розповіді. Want to hear about the mission. With numbers like this, a head-on assault would be suicide. Quick, covert assassinations are best bet. Kingslayer or no,
Luis has a lot of public favor behind him. To the people, he's the only man with the wit and war power to bring down humans. The military seems powerless to stop them, so he plays savior. The man's practically a monster himself. By your age, he was not only a master tactician, but damn near an archmage. Як ми збираємося забити лідера, там супергенерала, тактика, просто вельмі хитро зробленого чоловіка і яшчэ і архімага у додаток. And the three of us alone are supposed to stop him. Ось добре питання у Строва. Just have to blend in with the crowd at the funeral. I won't abide him surviving the ceremony. He will die by my hand. У старого простая ідея пробраться на похороны короля и на похование короля и забить там этого генерала. Дивно, як он це збирається зробити. Я не думаю, что генерал будет ходить один без обороны. Тим больше, что у них есть такая оборона, як магла, я так розумію, некий формат магії, який може обороняти увогуле просто від клинка. То бок ён хутчэй за ўсё ад удара у сябе просто нічога яму не зробіць. Ось, а труцям потым тыкнем ножикам. Гэта насамрэч гучыць як план. Значна больш значна лепей, чым тое, што прапанаваў Грыву зараз. О, мы можем ходить по лагеру. Только некий он маленький наш лагерь. Угу. Не пустят нас далей. Ну, добре. Well... Добре, давайте з Гривусом я наговорить у Гривуса, спитати на код наші сили. Забивать усіх, хто говорить більш за чим 2 скази за раз. Так увесь твіч перезабивати потрібно. Другий квест оформить Гривусу пенсію. Так, я думаю, заслуговує. Калі шчыра, думаю, наступны твіст, гэта у Гривуса ні халера не атрымаецца забіць на пахаванні гэтага генерала і яго заб'юць там. Вангую. Не упэўнены, але думаю, што так. Он прочитал думки. А, ну так, думки читаю. Indeed. I see. You know... Can't sleep? Guess I'm not surprised after what we just went through. Still, you've got to keep yourself rested to be at your best. I know. О, блин, I will. я випадково натиснув. I wanted to tell you though. When the human attacked, I heard a strange voice. It told me my duty would be to guide you. What do you think it meant? I mean, I haven't exactly been much of a guide so far. All I told you was that we had to deliver our message, and that almost got you killed. I never expected it would be this dangerous, and it feels kind of like it's my fault. Знаете, у меня зараз дурная думка такая з'явилася. Галіца сама по сабе вельмі маленькая, так, по памерах. Бо калі яе голас на, скажем так, на яе ўзроўні, калі чалавек яе, скажем так, калі б яна была чалавекам нармальных памераў, вось, не феей, так? Я разумею, што гэта магічны сусвет, ніякай логікі. Але проста уявіць сабе. Калі ўзяць чалавека і зменшыць да памера феі, вось такім вось голасам, як яе, насамрэч там будзе такі тонкі-тонкі піск.
які амаль не разабраць. І уявіце сабе, што яна насамрэч размаўляе не такім голасам, а вельмі тонкім. It's not your fault. You say that, but look, I can't fight with you. But as long as you're up against all this scary stuff, I'll try to help however I can. You've got something special, you know. I don't know what it is just yet, but I believe in you. Oh, hey, you know what insomnia is good for? Catching up on reading. If only our lives were anything like the world in your novel. It's just war after war here, with Magla arts fueling the flames. But it's a nice fantasy. Enjoy it while you can. Good night. Окей. А що зараз було? Зараз літерально вельветовий покой буде. Ігор зараз з'явиться. Ну, амаль. Мені падаецца, гэта той самы голас расказчыка, які мы чулі. Ну, у пачатку гульні, не? In the moments where your heart is most gripped by the book, I can reach out to you. My name is Moore, and I am the humble author of the novel you've been reading. You stand now in my study. Quite something, isn't it? A hall of wisdom, purpose-built for the research of certain powers. I call it academia. Alas, it's as much a prison as it is a library. His most merciful majesty saw fit to lock me in this place. It has me a bit addled, honestly. I no longer remember where in the kingdom my study actually lies. I never imagined my voice would reach beyond these walls. Until you appeared. And now, by whatever strange forces are afoot, I can speak directly to your mind. So, what would you say to an alliance? Я нам пропоную альянс. What kind of alliance? There must be more you wish to know. For instance, the nature of this fascinating power you've awakened to. I believe you have found a way to wield true magic. You need no petty conduit of mortal make. You can even change your appearance using the raw magma within. It is above all a mystic, long-hidden art, now the stuff of legend, what I have come to call archetypes. Archetypes? A spirit of heroic virtue, a transformative power that manifests only in those who embody the heroes and kings of old in some core aspect. Heroes of antiquity are often depicted as near mythic figures, with forms transcending the mortal. These accounts are no mere allegory, but truth. However, none of my records. Що ж таке архетипи? Ну, суперздольність. Літеральна персона, не ведаю, виглядає... Так, архетипи гэта персона. Літеральна персона, не ведаю. Пакуль я бачу толькі, скажем так, сусвет персоны з абаротам у вось такой трошки як гэта? Рескін, ремастер персоны, скажем так. In their truest form, archetypes represent the power of a true hero. One who can drive away calamity and evil in this world, no matter its form. Indulge me this request. Я не магу зразумець, навошта кароль яго раней калісьці зачыніў у гэтай бібліятэцы. Што ён такога нарабіў? Это ён напісаў гэтую кнігу, якая у нас ёсць, калі што.
So what say you? Will you take my hand in friendship? Окей, и не только у меня есть выбор. Okay. The bargain is struck then. The scholar in search of utopia. More. Within him dwells the virtue of the seeker. Nurture thy bond with him, and a new power yet slumbering within thee may awaken. Литерально я сейчас сошел линки персоновские. Окей. Две новыя магчымасці. Архетып сікера. Гэта вось яго па тыпу пошук. Угу. Можна змяніць архетипы. Окей. Это фэнтэзійная персона. Ну, не выкарыстоўваючая рэальны сусвет як базу. We'll meet again, I'm sure. Here's to our joined path, and the thrills that yet lie ahead. The royal funeral draws ever closer. 5 days remain. Добра, у нас 5 дзён, каб дабрацца да сталіцы і на пахаванне трапіць. Але нам трэба сакрэтна падарожнічаць, каб, ну, пра наша перасоўванне не вельмі ведалі. So we'll cut through the forest, find the abandoned mine shaft in the mountain, and take the tunnel to the other side. Па галоўнаму тракту мы таксама не перасоўваемся, будзем пераабірацца праз руднік. That way they'll never see us coming, huh? Lad, you'll be our vanguard. It'll be a trial by fire, but the sooner you get used to that power, the better. Speaking of, you were talking like you know something about it. Not much. Just what I've picked up from missions in the early days. I've only heard it's a power found in those who walk a righteous path. Sounded like superstition to me, but everything's always clearer on the battlefield. Once I saw it in action, I could tell it was no fable. Never thought it'd come back to haunt me. Despite all my training and research, I never managed to master it myself. Huh. It really is something special, then. Don't forget. One wrong move, and I'll cut you down. I'm aware. I'm watching you. Yes, I get it. Just trust me, all right? Right. Let's check the map. This'll all be for nothing if we get lost. О, ось це мені було цікаво. Но пакуль у нас волі для перасоўвання няма, то бок усе варыянты перасоўвання па мапе нам пакуль жорстка заданы. Мы не абіраем, куды ідзем, мы проста нам паказваюць, дзе па мапе мы ідзем пакуль што. Я думаю, я ўпэўнены, што гэта будзе потым як кропкі, бо там ёсць узаемадзеянне з ёй. That being the case. І потым у сталіцу. All right. Так, пакуль коридор, ну вельмі відавочны такі. This place here. Don't let your guard down. Так, давайте паглядзім на мапу. Я магу захавацца тут, не? Не, няма такой магчымасці. Don't let your guard down. Good. The Nord Mines, located northwest of Grand Trad. It is resource-rich with magla crystals. Its proximity to the capital simplified crystal excavation, but the Sanctus Church's sudden proclamation of closure
stopped work in its tracks. Exiting the forest, the party continues along the wooded road leading to the derelict mine. Huh? Про якого пранц чорта гаворка смок? Это які у гэты самы бібліятэкары, который які кнігі піша? What happened? З вялітавага пакою? Мне падаецца, ён як і ігар прадстаўленне хутчэй гэтай самай нават нерэальнага чалавека ў сэнсе, а нейкай канцэпцыі, скажем так. Ён, блин, чалавек, які хутчэй за ўсё персанаж, які не будзе ўдзельнічаць ні ў якіх дзеяннях. Ён існуе ў абстрактнай нейкай бібліятэцы, шмат чаго ведае і можа распавесці пра сілы, пра якія ніхто больш распавесці не можа. І разважае пра тое, як фантазіі могуць ператварацца ў рэальны сусвет. Ну гэта ж літаральна пахне проста філосафам на фоне. Ён можа выглядаць як заўгодна, як проста без твару быць. No. Don't let your guard down. Ну, я говорю толькі пра яго ролю. Знешні выгляд я не ведаю, я ніяк не звязваю іх. Опа. Корова, добра. Ну, гэта птушкі такія. Let's go. Pushing forward. Я магу зараз захавацца? Не даюць. А ці далёка у мяне захаванне? Вось калі паглядзець, у мяне ж... ёсць вось аўтаматычнае захаванне. Ну, хаця аўтасейвы ёсць. Бо я б уже пакрыху скончыў, бо даволі доўга. Я нагадваю, дэмка сама нешта там да халеры гадзін. Там 7-12 гадзін. З тым, як я праходжу яшчэ з маім тэмпам, гэта можа быць зацягвацца. План такі. Заўтра мы будзем гуляць у Deliver Us the Moon. У панядзелак яшчэ не вызначыўся, а ў аўторак мы пачнем Soul River ремастер, першы і другі. Бо я так і не гуляў Soul River, Legacy of Kain Soul River, я так і не дабраўся. Я чуў, што там вельмі добры сюжэт. Хацеў бы вельмі паглядзець. Ёсць такое жаданне. Так што паглядзім гэта яшчэ ў аўторак у будучыні. Вось, а пакуль метафор... Ой, там... Ох, гэта заелася. Цікава. З'яўляецца наш прывід нашага стану гэтага. Метафор пакуль не ўпэўнены. Для мяне пакуль што выглядае як вельмі дзіўны рэскін персонаю. Механікі тыя ж самыя, гэта персона, але ў не зусім звычайным стылю і зноў жа новы сусвет, у якім шмат чаго адбываецца, шмат якіх нейкіх сваіх асабістасцяў адносінаў паміж расамі мясцовымі і нешта ў сваё спрабуе. Пры гэтым пакідае тую ж самую персону. То і не добрае і не дрэнна, я не ведаю нават, это просто па-іншаму. Гэты арт-дызайн, я не вельмі ўпэўнены наконт арт-дызайна, таму што калі ў персоне гэта нам вядомыя істоты, скажем так, ну, нейкія не фантастычныя, напрыклад, богі нейкія персанажы вядомыя ў масавай культуры, і дызайн іх, гэта пераасэнсаванне іх знешняга выгляду, то бок, каб, скажем так, Зеус не выглядаў літаральна як дзед на Алімпе. Не, ён можа выглядаць неяк па-дзіўнага. То тут мне складана за штосьці зачапіцца. На каго пойдзем? Там лепас подрубіў. Пакуль не ведаю, я яшчэ не паглядзеў. Давай-ка паглядзім. Хто у нас займаецца чым? Шаграэль зараз у цывілізацыі. Вадафака у Сталкеры. Лепус пачаў Kingdom Come Deliverance. Міхась Гарэза у Сталкеры першым, а дзед Максім у Сталкеры другім. Слухайце, я ні разу не адпраўляў яшчэ
не передавал вас деду Максима. Давайте я деду Максиму отправлю вас. Вось. Калі цікава Kingdom Come Deliverance, зараз Лепус праходзіць гэтую самую DLC-шку. Вось, можа быць цікава. Давайте-ка я зазірну. Дед Максим? Так, дед Максим. Не помер, усё ў парадку. Так, дзе ён? Вось. Добрага вам вечара. Жадаю вам добрага вечара. Побачимся завтра на пятничном стриме на Deliver of the Moon.